Нема слоў. Што я магу дадаць? Гэта Дзідзё, гэта вельмі вядомы спевак украінскі, і я пачула яго ў такім оперным выкананні, калі ён спяваў гімн Украіны на адным з чэмпіянатаў. Я была просто здзіўлена, таму што дагэтуль я чула яго у такіх вельмі смешных выкананнях. Ён вельмі з пачуццём гумару чалавек. Каму будзе цікава, убейце абавязкова ў Google Дзідзё, і вы будзеце проста ўражаны тым, што ён робіць, як ён робіць. То бок мне параілі яго мае ўкраінскія сябры звычайна, і я закахана ў гэтага выканаўца ў поўным сэнсе гэтага слова. Я вас шчыра вітаю, сябры. Сёння зроблю такой трошкі інфармацыйны стрымчык, падгальмовую інтэрнэт, таму што ў мяне адчынены некалькі староначак. Таму у рулетку звычайна пойдзем, калі ўсё будзе ўжо прыбрана. Таму пакуль, мабыць, будзе некаторая затрымка, таму што адчынены старонкі, але вы мне гэта прабачыце. Я без яек. Так бывае. Мяне нічога няма, я сёння нічога не фарбавала, я сёння нічога не пекла амаль, таму я неяк сустрэла Пасху не вельмі па-хрысціянску, альбо, мабыць, і неяк свята. І шчыра дзякую маім сябрам, таму што яны ведаюць, як я стаўлюся да гэтага ўсяго, і яны проста зранку пачалі мяне троліць рознымі карцінкамі, рознымі прыколамі ў сетках. Таму шчыра дзякую за добры настрой, дзякую, што вы з такім разуменнем ставіцеся да мяне. Я, у сваю чаргу, вельмі добра стаўлюся да людзей рэлігійных, да людзей, для якіх свята гэта свята, і нічога супраць не мею, таму што мне здаецца, калі гэта ўсё ў сэрцы, калі ўсё гэта ў душы, і яно з любоўю, і яно з закаханнем, што можа быць лепш? Таму, нават калі ты сабе нешта там трымаеш у сэрцы і дзелішся з гэтым сябрамі, нічога дрэннага ў гэтым няма. Я трохі іншых поглядаў, і такіх, як я, таксама хапае. Нічога, мы ад гэтага ніяк не страждаем, ні адзінае, ні іншае. Адзінае, што мяне сёння вельмі абурыла, гэта колькасць людзей, што ў менскіх царквах, што, у Беларусі увогуле. І я сёння бачыла, што ва ўкраіне таксама вельмі бязглузда, на мой погляд, ставяцца да каранціну, і людзі ідуць. Я не ведаю, чаму кроплі вады, неведама адкуль узятыя, дапамогуць жыць у гэтым сэнсе. Мне гэта невядома, на жаль. Таму, так, дзейсна, тут, як швейцарскі опыт паказвае, кожны адпавядае сам за сябе. Так, іду да вас. Сёння будзем размаўляць пра рэлігію, таму што сёння што? Пасха. І потым сходзім да нашых сяброў, спытаем, як у іх там яйкі, ці яны іх... Прабачце, проста заснаю. Ці яны іх асвянцілі, ці не асвянцілі, паглядзім, што адбываецца ў Беларусі, што адбываецца ва ўкраіне, і што, звычайна, на Расіі, ці хадзілі яны ў царкву. Калі хадзілі, я гэта падтрымваю, але не ў Беларусі і не ва ўкраіне. Так, сёння хацела звярнуцца да элементаралі, там вельмі караценечкая інфармацыя, якая кранаецца полацкага княства ў рэлігійным вапросе, таму звярнулася да свайго улюбленага сайта History Buy, і буду браць інфармацыю адтуль, падчапіла таксама старонку да ОБС-кі, таму будзем чытаць разам і прыпыняцца на некаторых момантах разам, то бок буду з мастацкімі выявамі гэта ўсё паказваць, вам расказваць, распавядаць, што адбывалася з рэлігіяй у Беларусі. Крыніца гэта не мая, звычайна я яе не пісала, таму да аўтара звяртаюся з вялікай павагай. Дзякую, што вы дадаеце нам інфармацыю, якую мы можам зараз выкарыстоўваць у сваёй краіне. Давайте з вами трошки пабуду. Бачце, не, гэта не коронавірус. Просто кому-то трэба. Хацела сёння адчыніць акенцы, але у Менску снег, не вельмі добрае надвор'е, таму, на жаль, сёння амаль увесь дзень зачынены, на некаторы час толькі маленькі адчыняла окна, каб трохі праветрыць хату. Андрій Біченко. Друже, дуже рада бачити, завжди теплі слова від вас, тому щиро дякую. Грієте душу. Гарфілд, вітанечко. Перша подобаючка, я так думаю, десь від вас пішла. Джек Сталер, вітанечко.
Білокар, щире вітання, Стябро, вельми рада бачити тебе. Іван Кулеш, завсёды з нами. Дякую щиро, що підтримуєте, вельми мені це потрібно від вас. Я Русінь, Русь Україна, з нами. Щиро вітанечка. Анжеліка Железнякова, це тая самая пригожость дзяўчына, якая звернулася праз YouTube до нас, до своїх виборців. Яна одна з кандидатів протесту, я її вельми підтримую. Я вельми рада, що ми сябруємо поміж собою і ніколи я не стану до гэтага чоловіка спиною, то бок ми пойдемо разом, тримаючись за руки, робити добру справу і рятувати Білорусь. Тому, Анжеліка, приватно до вас, щиро дякую, що ви взяли на себе ось таку нелегку справу, выступать кандидатом протесту. Мы з свого боку будем робити усе магчыме, каб вас, по-перше, і оборонить, і, по-другое, конечно, підтримати, як ми можемо з боку нашого опозиційного руху. Тому моя шана і повага до вас, приватна. Я вельми вас люблю і вельми поважаю. Щиро дякую, що ви у мене є. Ленка К, вітаю, Оленка, вітанечко, Ленчик, якщо можна так сказати. Наталічка, сьогодні бачу вас весь день, дуже приємно, що ви з нами, дуже щирі, теплі слова, тому вітанечко моє також до вас, гарного настрою. Спробуємо сьогодні зробити такий цікавий інформаційний стрімчик. Артем Румянцев, вітанечко, друже. Казали, що ти мене сьогодні шукав весь день. Знайшов? Роман Капський, Христос Воскрес. Романе, воістину Воскрес, як кажуть. Але в ВКЛ Білорусь розвиток свою культуру треба. Дідьо, прикольні короткометражки, Марсик та інші. Дідьо, Джекс, гэта, ну я ж кажу, гэта просто такий разноплановий чоловік. Просто. Ён цудоўны. І вельмі раю да яго підписатися, калі ласка, я, мабуть, пазней, ну, не мабуть, калі я не забуду, звичайно, просто забываю, я выхожу з стріму, у мене тут яшчэ 1000 справ треба переробити. Калі не забуду, обов'язково закину вам молитву Україні у описанні, каб ви бачили відео вже на своїх комп'ютерах і не згубили його. Олег Гревін, вітанечко щирий. Христос Воскрес, воістину Воскрес. Чи є канал якийсь по вивченню білоруської мови? Дуже хотіла б вчити, розумію все, але говорити не можу. Ну, насправді, такого, каб зовсім білоруський, гэта хутчэй Белсат. Яны маўляюць заўсёды навіны беларуская музыка, беларуская гісторыя. То бок, калі хацеце вывучаць беларускую гісторыю альбо слухаць беларускую музыку, не любяць Белсат, я ведаю чаму, але гэта на сёння адзін з лепшых каналаў, які выкарыстоўвае беларускую мову. Яны прабеларускія абсалютна, і таму вельмі раю Белсат падпісацца, калі цікава будзе, у іх вельмі багата інфармацыі. І я звяртаюсь да гэтага сайта даволі такі часта, таму што калі мне трэба атрымаць нейкую інфармацыю, хутчэй за ўсё яна ўжо ёсць на Белсаце, і альбо лекцыю праслухаеш, альбо нейкае відэа цікавае паглядзіш, то бок, ну, сайт сам па сабе, ён вельмі напоўнены добра, і раю да перагляду. Артем Игумін, друже, вітанечко тобі, щире, як там кажуть, Христос Воскрес. Вибачте, але це для мене не патрон, тому, ну, пробачте мені моє трошки такое гультайський настрой. Мова на нова. Мова на нова, мабуть, я не бачила. Мова на нова. Добре, мабуть, я звернуся до гэтага сайту. Так, Белсат гісторії ще багато в них гарних. Так, яны вельмі, гэта не адзіны канал, гэта некалькі каналаў, то бок ёсць агульныя Белсат гісторыя, Белсат музыка, Белсат Беларусь, там навіны яны распавядаюць, Белсат навіны, то бок яны разбегліся по Ютубу, тому што, ну, мне здаецца, адзінае жаданне нашай улады гэта просто знішчыць Белсат, каб яго не існавала. Гэта на ўзроўні харты, там, беларускага партызану, то бок гэта ўсё апазіцыйныя ЗМІ, якія мы глядзім з задаваленнем. Вось, і таму яны на некалькі пляцовак працуюць, таму што калі знішчыць адзін канал, ну, ёсць такія свае яшчэ пляцоўкі, дзе можна распавядаць пра падзеі, якія адбываюцца ў Беларусі. Сёння зранку мы даведаліся, што будзе прыхоўвацца інфармацыя, якая
кранаецца каранавірусу, то бок мы зараз толькі бачым, колькі людзей выздоравела і колькі людзей памерла. Колькі людзей захварэўшых, ну, нешта яны блізка 3200 яны даюць інфармацыю, але зноў ж такі гэта, ну, верыць зараз інфармацыі ту, якую дадае статыстыка альбо нашы міністэрствы, ну, гэта, напэўна, сябе не паважаецца, таму што мы бачым, што адбываецца вакол нас. Вось заўтра нашы дзеткі, ну, павінны ісці ў школу, але, ну, мае дома будуць сядзець і вывучацца, напэўна, дыстанцыйна, таму тут пытанняў няма, калі ёсць магчымасць быць дома, мы будзем звычайна дома, таму што зараз не вельмі бяспечна. Так, з вами пабачылась. Я прыбрала ў тэлефон зараз чат, таму што ў мяне трошкі падгальмоўвае інтэрнэт, я не хацела бы, каб вам дрэнна было бачыць, слухаць, і тым больш, што я сёння буду звяртацца да крыніц яшчэ некаторых, то бок яны яшчэ будуць трошкі мне ўцяжаляць інтэрнэт, таму я прыбрала пакуль вас у тэлефон, буду так падглядаць аднім вокам, але потым мы выведзем уже на другі манітор чат, і мне будзе лягчэй у рулетцы з вами хадзіць. Таму пакуль так. Выбачце за Степан, нічога, ўсё добра. Я ведаю, што стрім яшчэ ідзе ў піра, але мне здаецца, што ён дзесьці ўжо павінен скончыць яго, таму, ну, гэта такая накладка не вельмі па часу, мне здаецца, будзе моцная у нас, таму, ну, пазней выходзіць проста мне няма сэнсу, таму што, ну, трэба ж тоже таксама лягаць спаць не ў 3 гадзіны ночы. Учора, дарэчы, я легла ў 6 ранку. Ось, і, ну, мне складана, насправді, тому що я збиваюся з гэтага графіку, і мне потім зранку у панедзелак, ну, насправді, мне панедзелкі вельмі складныя і цяжкія, тому що мне о 5 ранку я лягаю спаць, звычайна, тому що я ж сабе там нагулькалась уже ў выхадныя. Ось, а ў панедзелак трэба ўжо о 8 гадзіне быць вось з такімі вачыма і ўжо рабіць выгляд, што ты працуеш. Таму тут мне складана заўсёды ў панедзелак прачынацца. Я себе просто, ну, скидываю з ложку, насправді. Гэта трэба, ну, просто бачыць, што я раблю. Таму, ну, давайте сёння неяк у разумным часе пойдзем адпачываць, таму што гэта такое дело у нас. Так, зараз я звяртаюсь да сайту. Я вас трошки зараз адкіну ў іншы бок. Зараз я буду звяртацца да сайту. Гэта сайт History Belarus. Зараз я спрабую вам паказаць яго. Не покажу. Ну, побачите мне уже такое. Называется «Короткая гісторыя за апошнюю 1000 гадоў». Я яе пераклала, звычайна, на беларускую мову, але, на жаль, у мяне у ОБС трошки з'едае тэкст, але я буду падчытваць, і вы ўсё будете разумець. Чаму я сёння звярнулася? Я, ну, не рэлігійны чалавек, але Хелен, Степан. І якими очима? Гарні очі, Хелен, дякую. Я вибачаюся, як справді в країні з коронавірусом ставлення громадян. Давайте покуль повернусь до себе. Ставлення громадян розне, тому що є відповідні білоруси. Я сьогодні, до речі, ходила у краму, і амаль усі, просто усі білоруси були у масках. Тобто, ну, ось так нагадати чоловіка, який би був без маски, ні. І зараз почали випускати для дітей вельми цікаві такі масочки. Ми ловимо, тому що їх розбирають моментально. У мене дитинок, я вже обрав собі маску таку цікаву. Тобто яна функціональна нульцева, під її треба підкладати звичайну маску, але, ну, коли хочеш там бути таким моднявим, то, ну, ми ловимо нашу маску, тобто я обрав, але покуль я не поймала її, її розбирають вельми хутко, тому, на жаль, беларусы, сёння глядзела, колькі беларусаў было ў царквах, і, ну, мне здаецца, што ў нас неразумных людзей усё больш і больш, але тут, мабыць, ёсць трошкі выпраўданне нашым людзям. Чаму? Таму што мацкоўскі патрыярхат, не гледзячы на тое, што ў Москве яны зазывалі не хадзіць нікуды, не святкаваць, яны там выпускалі нейкія ролікі, каб людзі самі свянцілі гэтыя пасхі дома, каб яны яйкі неяк свянцілі дома. То бок, ну, толькі ў 21 стагоддзі мы даведаліся, што гэта ўсё можна рабіць дома. Ну, прыватна для мяне ўсё роўна, але, ну, у Беларусі няма каранціну, і звычайна людзі ходзяць. І людзі, я сёння бачыла відэарысы, я бачыла фота. Ну, я гэтага не разумею.
ніякой сацыяльнай дыстанцыі там нават блізка пра гэта мова не ідзе. Я сёння чытала, што ва ўкраіне адчынілі крымінальную справу ДРПЦ, таму што яны, ну, зараз гэта дыверсія звычайна мацкоўская, як заўсёды яны любяць на хайпе выехаць, таму яны заклікаюць зараз людзей ўсё гэта святкаваць, прыходзіць у царкву. Насправдзе гэта дыверсія, гэта крымінальная справа, і калі яна дасць рух, калі яна пойдзе ўперад, я толькі падтрымваю, і, ну, напэўна, я б сама і далучылась да гэтага, каб трошкі падтрымаць і дапамагчы вось гэтыя звязкі юрыдычныя супаставіць адну з адной і давесці гэтую справу да фінальнага канца. І я ўжо казала ў сваіх папярэдніх стрымах, за паребрік, за калючы дрот дадому, няхай яны там прапаведуюць і робяць іншыя рэчы. Беларусы ў гэтым сэнсе, ну, яны ходзяць, яны нешта моляцца, ну, я не ведаю. Як я стаўлюся да гэтага не вельмі добра, так я не разумею. Василь Сокач, вітаю. Знаєте, яка маска цікава? Ота з дзюбом, яка середньовіччі і під час чорної віспі ходили чумні лікарі. Підкажіть, як зветься вона? Не знаю. Дякую, Хелен, за відповідь, дякую за вашу працю. Ну, коли ласка, я нічого такого не розповіла. Зараз вернемося до сайту History і поглядім, як релігія впливала у Білорусі. Але саме цікаве у кінці, тому глядіть до кінця. Так, поїхали. Релігія на білоруських землях. Піарэсты, рэлігійная карціна на працягу стагоддзяў. Калі вам нешта будзе незразумела, я, мабыць, буду нешта паясняць. Патріотство Слобожанщины, мой пая родный 10 дом, гривень. зовется Беларусью. Я знаю под твоим крылом, засёды прытулюся. У час трывогі і бяды, з табою мы адзіныя, з любою шчыраю зажды, завуць абарадзімаю. Жывы Беларусь. Шчыра дзякую, Артем. Шчыра дзякуй, друже, ты заўсёды падтрымваеш нашыя праекты. Звычайна мы сёння таксама збіраем грошы. Як і заўсёды мы робім добрую справу, дапамагаем часткова нашым лекарам, часткова праектам. Вчора, ну, вельмі такая для мяне непрыгожая сітуацыя адбылася. Я забыла імя чалавеку, якому мы дапамагаем, Святослав Щербіна. Сьогодні зранку встала і такая, ой, ну, што з галавы ўвечары тварыцца, ўсё вылетае просто. Дзякую шчыра, Артём, гэта нашым сем'ям, гэта нашым лекарам. І, мабыць, сёння звярнусь да тэлеграм-каналу, пакажу вам тыя квітанцыі, якія мне скінуў пан Васіль, нам у суполку, прабачце, дзе ён распавёў, якія кошты, куды пайшлі, і таму, ну, ўжо трэба мне, напэўна, асвяціць гэтую інфармацыю, таму што у мяне пакуль не атрымваецца дамовіцца з Ілонкай на стрым, таму што і ў мяне часу няма, і насправдзе проста трэба знайти некаторы такі маленечкі час, але зараз таксама у мяне до 20 числа алярм, тут такі свой прафесійны, таму, прабачце, пакуль не магу з валанцёрамі звязацца, але абавязкова гэта зраблю. Так, традыцыйную мультырэлігійнасць добра ілюструе вобраз святой княгіні Сафіі Слуцкай, заступніцы праваслаўя на Беларусі, з княжскага праваслаўнага роду, дачка каталічкі і праваслаўнага. Выхоўвалася ў каталіцкай сям'і, жонка пратэстанта, кальвініста. Яе мошчы захоўваюцца ў кафедральным саборы Менска, галоўны храм беларускага экзарха РПЦ, былым кляштары бернардынак. І асабліва ўшанаваны 3 каронныя іконы Маці Божай. Гэта Жыровіцкая, Вастбрамская і Бялыніцкая, роўна ушанаваныя праваслаўным каталіцкім і уніяцкім як цудатворныя. Давайте трошки распавяду. Гэта мы маем зараз Жыровіч, Менскую, прабачце, Сафіі Слуцкай. Дарэчы, казалі, вось вы, я, мабыць, не расшырю трошки, ну, добра бачыце. Вось тут сонейка ёсць на іконе, на образе гэтым. І раней кажуць, што яно было іншага колеру. І кажуць, што яно чорным стала пасля трагедыі на Немізе, якая адбылася падчас буры. Вы ведаеце, мабыць, гэтую гісторыю. У нас загінула вельмі багата людзей, людзі пачалі хавацца ў метро, і была вельмі моцная даўка, і зараз там знаходзіцца на Немізе мемарыял для людзей. Вось такая ікона, яна зараз знаходзіцца ў гэтым саборы. Маці Божая Жыровіцкая. З Жыровіча недалека ад Менску, я там была і хадзіла туды ў сабор. Ну, там цікавы фонтан, больш нічога не магу распавесці. Там ёсць купель, кажуць, там трэба мыцца, але я, ну, такая трохі бразлівая да гэтых рэчаў, таму не хадзіла.
Вострая брама у Вільні. Хто глядзеў ролічкі, на жаль, я не магу выцягнуць пакуль з Фейсбука, спрабую ў бліжэйшы час гэта зрабіць. Мы тут гулялі з маёй сяброўкай Грэтай, то бок мы заходзілі сюды, тут ёсць манастыр, там монашкі жывуць, то бок, ну, так цікавенька было. Вось тут знаходзіцца гэтая ікона, і Маці Божа Белыніцкага, гэта зноў-такі Бялыніч, недалека ад Менску, то бок вось так распавядае нам аўтар, дзе яны знаходзяцца. І у Беларусі вось гэтыя адні з ушанаваных самых ікон. Далей мы паганства. Калі звяртацца да паганства, пераклад гэта будзе, я не ведаю, як украінскай, па-расейскі гэта языцтва. Ну, калі беларускую інтэрпрэтацыю зрабіць, язычнікі, звычайныя язычнікі. До 10 стагоддзя на беларускіх землях адзінай рэлігійнай было паганства. Гэта не зовсім так, асобныя супольнасці хрысціян і царквы ўсё ж існавалі. Паправіў рэдакцыю прадстаўнік рымска-каталіцкага касцёла ў Беларусі. Так склалася, што аб паганскім перыядзе больш вядома з летапісных хрысціянскіх крыніц і этнаграфічных экспедыцый рускага імператарскага геаграфічнага таварыства. Паганская спадчына, якая захоўвалася ў кансерватыўнай сельскай глыбінцы, азначалі этнографы імперскага рускага геаграфічнага таварыства у фундаментальных працах «Расія. Поўнае геаграфічнае апісанне» ў 1905 годзе пад рэдакцыяй Семёнава-Ціншанскага і «Маўлянчая Расія». Гэта ўсё тыя перыяды, калі ўжо Беларусь пачалі разбіваць па розных межах, то бок пачаўся падзел Рэчы Паспалітай, і гэта ўжо калі Рэч Паспалітая была падзелена, то бок расіянцы нас дапісалі да сваёй гісторыі і пачалі распавядаць, што адбывалася на нашых землях до вось гэтай саромнай акупацыі. У канцы 10 стагоддзя ў Візантыі праходзіць новая рэлігія хрысціянства. У першай палове 11 стагоддзя былі пабудаваны Сафійскія саборы ў Кіеве, Полацку, Новгарадзе. Кіеўская і новгарадскія кіраўнікі таго перыяду сталі кананізіраванымі святымі. Святая Ганна Новгарадская, кіеўская княгіня Вольга, святы князь Уладзімір, хрысціцель Русі, і яго сын Яраслаў Мудры, родны брат Ізяслава. Аднак два полацкіх князя, якія кіравалі ўсё 11 стагоддзе, запомніліся інакш. Брачыслаў звяртаўся да валхва, і яго сын народжаны ад валхавання. І Усяслаў летапісі апісваўся як перавератня, ваўкалака, і нашчадкі далі яму імя вядзьмак-чарадзей. Трошкі тут непрыгожы пераклад, таму што ён перакладаў з расійскай мовы на беларускую, таму я буду трохі выпраўляць некаторыя словы, таму што яны тут, прабачце, не вельмі карэктна адабражаюцца, таму трошкі слухайце, таму што трэба выпраўляць некаторыя слоўцы. Як я пакуль чытала, я бачыла, што ёсць памылкі. Масавае хрышчэнне паганскіх, вось тут напісана капіщ, але гэта копішчы ў полацкім княстве, так большасць исследователей, то бок, не исследователи у нас, а навукоўцы, даследчыкі, вызначае прызначэнне дзвінскіх камянёў. Здарылася толькі ў 12 стагоддзі і мела лакальны характар. Я тут да дзвінскіх камянёў дзвінскіх будзе, таму што мяккая «д», то бок не двінскіх, а дзвінскіх. В беларускай мове ёсць такая інтэрпрэтацыя. Зараз я хацела б звярнуцца да адной крыніцы, вельмі цікавай. Вось яны знаходзяцца паводле зараз сучаснай расійска-беларускай мяжы. Гэта на той момант, і зараз, звычайна, гэта тэрыторыя Беларусі. Вельмі цікавыя, яны і зараз існуюць, то бок можна на іх з'ездзіць, паглядзець і звярнуцца да вось гэтых гістарычных падзей, якія адбываліся ў тыя часы. Яны ў Полацку зараз знаходзяцца, то бок нічога не знішчаны. І вось вельмі цікавая рэч я нашла. Глядзіце, як цікава. Мабыць, не вельмі добра бачыце, але зачытаю. Гэта параўнанне 11 век святыя кіеўска-новгародскіх зямель і 11 век святыя полацкай зямлі, то бок беларускай зямлі.
Я б тут звернула увагу, больш за 30 канонізованих святих ва Україні у той час було. І невеличка колькість, там, по-моєму, здається, 6 чоловік, я читала, канонізовані були у Полоцькому князстві. Тобто історія Києва і України увогуле, яна, ви бачите, набагато у гэтым сэнсе мацней за беларускую, тому що у нас, на жаль, амаль вось гэтай гісторыі не існуе. Ефросіня Полоцкая, ведаеце, хто такая, я спадзяюся, але да яе звернемся. Вось такую цікавую рэч нашла, і хацела б да яе звярнуцца трошки пазней яшчэ раз, тому што, цудоўна, мне здаецца, такая з апазіцыі гісторыі рэч. На западных беларускіх землях, так, пераклаў мне, зараз пабачыце, мы зараз перакладзем на мову арыгіналу. Вось цікавая рэч, калі паглядзіце, у мяне стаіць, зараз я пакажу, не ведаю, не бачыце, у мяне заўсёды стаіць расейская перакладаць на беларускую мову, але чамусьці паіскавікі яны так не робяць. То бок у мяне забіта, што заўсёды перакладаць, але ніколі не перакладаць, таму на ручніке робім. На заходніх беларускіх землях хрысціянства таксама доўга суседнічала з паганствам. Адна з першых цэркваў у Гародні, Каложская царква, была пабудавана на рубяжы 12-13 стагоддзя. Яцвягі заставаліся язычнікамі амаль да самай сваёй асіміляцыі ў 14-16 стагоддзі. І хоць спробы хрысціянізацыі рабіліся ў часы Гарадзенскага княства і пазней, у часы Міндаўга, паганства было папулярна да 1387 года, да хрышчэння Літвы і Жмудзі, Вітаўтам і Ягайла. Так, хроніка 1326 года распавядае пра пагарадзе бога князем Віценем і пустатэйшым ім цэрквам у Польшчы. Гэтая ж хроніка называе Гедзіміна бязбожным ворагам веры і хрысціянін. І адзначае, што Давід Гарадзенскі, военачальнік і намеснік яго, са сваім гарадзенскім войскам, святыні, царквы, адзенні і алтарны посуд і ўсё, якое адносіцца да набажэнства, ён бесчалавечна апаганьваў і раскрадаў. І забойца Давід прыйшоў да яго, прыкідваючыся іншым язычнікам. Што характэрна, пры мірным далучэнні Віценем Полацка да ВКЛ саборы заставаліся некранутымі. Полацкае княства ўвайшло ў ВКЛ на правах аўтаноміі, і Сафійскі сабор, і яго бібліятэкай і архівамі застаўся ў захаванасці да ўтварэння уварвання маскоўскіх войскаў. Прабачце, трошки тут маленькі шрифт не бачу. То бок, гэтыя, як заўсёды, прыйшлі знішчыць усё. Што у нас тут цікавае ёсць? Вельмі цікава аб князе Віцені размаўлялі. О невыносимом разорении земли Польши и убийстве и пленении многих тысяч христиан. В том же году Витязь, сын короля Литвы, с 800 мужиками вошел в землю Польши, 496, и в день Пятидесятницы 497, когда в Ленчицкой церкви священники и служители алтаря и прочие клирики служили в праздничном обличии, он напал на них и убил в церкви 400 человек христиан, клириков и прилатов, которые хотел, взял в плен, увести с собой. Все облачения, кубки и прочие церковные сосуды он в знак презрения Бога использовал кощунственным образом. Церковь со святынями превратил в пепел и опустошил прилежащую к ней землю, и, произведя великое побоище народа Божьего, увел в плен такое множество, что при дележе каждому литвину досталось 20 христиан. И убили князя Казимира и всех людей, кроме одного единственного рыцаря, который спасся, чтобы поведать об этом другим. До речі, это 1870 год написано. Гэта ўжо ў часы, калі існавал... 1326, прабачце, я выданне трошки праблытала. Прабачце. Зараз я, як мой кумфы-камётчык, вас абы дезарыентавала трошки. Прабачце. Так, давайте павярнуся да вас, зараз далей пойдем. Давайте з вами трошки посяжу, погляжу, што вы мне тут распавядаеце. Бот можа умову. Так.
Так, бот у нас такой. У нас священник ходив в будинок, Пасху освячав кожному персонально. Ну, добре. Ну, УПЦ, Українська Православна Церква, зараз ставиться мені здається, до своїх прихожан з неким таким розумом, тому що я бачу, що вони не звертаються ходити у церкву, там, ну, увогуле вони кажуть, що не треба зараз гэтага робити, що зробимо все на видаленні. У 2019 році було на Великдень 7 мільйонів храму, в Україні зараз 130 тисяч, але це в Московський патріархат. Всі УПЦ трималися карантину, прихожан не було. Ну, це добре, що українці так, ну, не безглуздо ставляться до цієї ситуації. Василь, не матюкайтеся в церкві і піпкаділа. Ну, ти поняв? Так, звісно. Rock Music World, вітанечко щире, дякую, що завітали. Ми сьогодні трошки к історії нашій кранемося, тому що вельми цікаво. Ну, і мені цікаво, я впевнена, що сябрам буде цікаво, тому що, звичайно, про білоруську історію нічого ніхто не каже, а це тільки коли ти звертаєшся так направлено до історії, шукаєш її. Тому я трошки сьогодні буду розповідати, що у нас відбувалося з релігією і як ми дійшли до такого сорому, який маємо зараз. О, Дима Серый Широкот. Да, тоже в этот раз на Пасху не ходил. Лайкос, потому что у нас карантин, нема сенсу разносить бацилу. Артем, воистину воскрес. Лизочка, вітаю, сонечко, моє щире вітанечко, красунечка, люблю, тёмкую, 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 100-500 разів. Мається на увазі так звані Борисовські камені? Так. Тому що гэта, ну, я коли читала у элементары про іх, то гэта тое, што невялічкае, што засталося, і гэта не было знішчана. Борисовскія камяні, гэта тэрыторыя зараз, ну, поўдзень, калі я не памыляюся, ну, наверху там, бліжэй да мяжы. Яны там знаходзяцца ў вялікай колькасці, і мне, ну, насправді зараз самой цікава было з'ездзіць, паглядзець, тому што гэта гістарычная такая падзея, якую, ну, трэба паглядзець, што называецца нажыва. Таму, калі ну, не знімуць карантин, а калі пандэмія трошкі на спад пойдзе, абавязкова трэба з'ездзіць, тым больш, што гэта, ну, трошкі больш за 2 гадзіны ад мяне. Анатолій Сайгон, шчырае вітанне. Анатолій Іванович, сумую па вам. Трэба нам з вами неяк скааперавацца і рабіць нейкія навіны, таму што, ну, я адна не цягну, мне часу не хапае на ўсё, просто, ну, галава на 360 насправді, тому то бок трэба глядзець і ў Беларусь, і ў Украіну, што адбываецца, і гэта ў галаве трымаць пастаянна вельмі складана. Таму я б з вами скааперавалася, мы б з вами на 7 гадзін запусцілі стрым з навінамі. Я не жартую, абсолютно сур'ёзна. Ёночка, сонечка, вітаю, моя дорогенька, моя сябровочка. Юрчик Горбенко, вітання панству, вітанечко. Зараз пойдем знову читати білоруську історію, хто не ведав її. Оленочка, філіал РПЦ карантин порушує, ставлячи людей під погрозу зараження, а ще проплачені рашкою довбодятли, палять ліс. Я бачила, що палять. Я і до одних, і до других я кажу, зараз інші часи, і навіть коли при гэтай уладі не будуть кримінальні справи відчинені, тому що вони, ну, зараз, мені здається, зайняті трошки не тим. Я веду, что Пастерненко уже был, ну, была справа отчинена, ее зачинили, тому что это была самооборона. И снова я читаю, что Пастерненко там некие справы спробуют отчинить, тому что он до влады не угодны. Воюют с Порошенко. Ну, мне здається, трошки не тими справами займається зараз мадам Венедиктова. Мені здається, їй треба трошки все ж таки займатися питаннями, які зараз, ну, насправді турбують Україну більш за те, що зрабіў Стерненко, тым больш, што я ж кажу, гэта паўторна адчыненая справа, якой сэнс? Вы што, не давяраеце судам папярэднім? Добра, зробім абавязкова. Анатолій Іванович, я не жартую. Я ведаю, што з вами стрым будзе лепшым у Беларусі, 100%. Таму што вы вельмі у нас такой чалавек, вы, я ведаю, і пашукаеце інфармацыю, а мне ж трэба будзе да вас цягнуцца, каб я адпавядала вам. Вось, і я таксама буду сидзець і нешта шукаць. Таму я вам прапаную павярнуць фармат вечорак. У некаторым выглядзе мы яго, ну, трошки трансфармуем, але мы б з вами абралі час такой і у 2, у 3, у 10, як у нас будзе атрымвацца, мы бы выходзілі ў эфір і распавядалі, таму што, ну, я ж кажу, у мяне вочы ва ўсе бакі, я просто не паспяваю ўсе справы зрабіць.
І у мяне зараз такая праблема, я за сабой бачу, у мяне настолькі забіта галава, што я чытаю навіну, і праз некалькі хвілін я проста яе ўжо не спрымаю, я пра яе нічога не памятаю. Таму я буду сядзець і прыгожа хлопаць вочамі, пакуль вы будзеце распавядаць усе навіны. Я жартую. Венедиктова танцює під дьявольську дудку Портнова. Так, так. І вас, Анатолій Іванович, з святом. Я не святкую, але я усіх з святом віншую, тому що, я ж кажу, коли у серці живе любов, закоханість у нешта, і добро, і святло, ну, гэта заўсёды лайка, мне здаецца, не трэба шукаць для гэтага свята, нехай яно жыве увесь год, усё жыццё, і каб мы мелі магчымасць яшчэ гэта дадаць нашым дзеткам. Дарэчы, сёння дзеткі мне вельмі дапамагалі, таму што я іх люблю, і яны мяне любяць, таму сёння яны так сёння мне таксама рабілі добрыя справы. Так, пабеглі да хрысціянства візантыйскага грэцкага абраду. Артадоксія, трэба, напэўна, казаць, або праўдзівая вера. У 1986 годзе полацкае княства, якое ляжыць на шляху з варагаў у грэкі, хрысціў ісландскі вікінг Торвальд Кондрасон. У 1985 годзе, звярніце, калі ласка, увагу на даты, каб потым маскалі не крычалі, што яны нас стварылі. У 1985 годзе ў Константинополі ён атрымвалі ад імператара Васіля II грамату паўнамоцнага прадстаўніка Візантыі ў рускіх гарадах усходняй Балтыкі. У 1986 годзе Торвальд прыбывае ў Полацк і будуе тут царкву і манастыр святога Іоанна Хрысціцеля. Дарэчы, хрышчэнне Беларусі Торвальдсанам, гэта ж як хрышчэнне астанняй Русі Уладзімірам, здарылася яшчэ да расколу хрысціянскай царквы на каталікоў, лацінян і праваслаўных артадоксаў у 1054 годзе. А канфесійнае разуменне розніцы паміж хрысціянамі лацінскага і ўсходняга абрадаў прыйшло значна пазней, удакладніў прадстаўнік рыма-каталіцкага касцёла ў Беларусі. У 1030-1050 годах будуюцца Сафійскія саборы ў Полацку, Кіеве, Новгарадзе, як напамін аб Сафійскім саборы Константинополя. У канцы 10-го, пачатку 11-го стагоддзя на тэрыторыі полацкіх і турава-пінскіх зямель былі заснаваны полацкія і тураўскія епіскапіі рускага мітраполіі Константинопольскага патрыархату. У 1300 годзе ўпраўленне князя Віціня была заснавана літоўская мітраполія са сталіцай у Наўгарадку, пазней перанесена ў Вільню. У 1373 годзе кіеўская і маскоўская, якая моліцца за ханоў, вызваляецца ад усіх даней, мітраполіі змагаліся за дамінаванне ў рэгіёне. Балгарскі монах Кіпрыян быў пасланы Константинопольскай патрыярхіяй у Літву і на Русь для прымірэння. Пасля наведвання Москвы ён пісаў: «Патрыярхат ліцвінам назвалі цара такожа і всечасный збор вселенскі». Кіпрыян быў абраны мітрапалітам кіеўскім, Літвы і ўсія Русі. У 1439 годзе падпісаная Флорэнская унія, пагадненне аб аб'яднанні каталіцкай і праваслаўных цэркваў. У 1453 захоп туркамі Константинополя і падзенне аўтарытэта Константинопольскага патрыярхату. 1458 год. Пасля падзелу кіеўскай мітраполіі мітрапаліты заходняй Русі, якія мелі кафедру ў Вільні, сталі называцца кіеўскімі, галіцкімі і ўсія Русі. А з 1461 года маскоўскія мітрапаліты, якія мелі кафедру ў Москве, маскоўскімі. У 1596 годзе падпісана Берасцейская царкоўная унія, і тытул мітрапаліт кіеўскі, галіцкі і ўсія Русі стаў насіць прадстаяцель грэка-каталіцкай царквы да пачатку 19 стагоддзя. Сага аб хрышчэнні, таксама цікавая рэч, але, на жаль, тут я не бачу, я шукала, але я не знайшла даты. То бок мне, напісаць можна ўсё, што хочаш, але я б хацела ўсё ж такі звярнуцца да крыніцы, якая бы адпавядала часу. Гэта паказваюць, як вікінгі
лёталі у экспедыцыях па свету, то бок, ну. Дарэчы, пра вікінгаў я асобна чытала, і мне вельмі цікава, і фільмы глядзела BBC, таму раю да перагляду. Ну, вельмі такая полезная інфармацыя, як скандынавы, як вікінгі трапілі на землі, і таксама сучаснай, ну, на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Мне здаецца, так. Для агульнай інфармацыі вельмі будзе полезна. Так, давайте трошки з вами. Прапаную песню на сёння Святослав Ліпень «Не размаўляй на мове оккупанта». Давай, только, сябра, я попрошу тебе в конце мне ее скинуть, потому что ну, я з чата скопирую и поставлю у YouTube. Только как там не было мутюков. Ще ті, хто Київ брати хотіли, то вони на Тростянець не підуть. Іван дуліями на Київ, не без смоли гарячої напилися. Смола то добра, а бичачі молоки ліпше. Ну, звичайний сік. Так, вікінги то цікаво, згодна, вельмі. Асабліва я читала вельмі багато і своїм діткам читала про берсерків, то бок, ну, такое незвичайне. Гэта так само вікінги, але гэта, ну, як сказаць, адны з прадстаўнікоў роду, таму, ну, берсеркі там увогуле вельмі, гэта баявыя атрады невялічкай колькасці, але тое, што яны рабілі, ну, канешне, так, трошки шалёныя, я б сказала. Літоўская мітраполія. Літоўская мітраполія была падпарадкавана, прабачце, рэчыва сэнсу ў 1299 року. Як вынікае з дакументаў, да яе стварэння ў Літве існавала літоўская дыяцэзія, то бок біскупства. Пекла 1299 года яно было паднесена на роўным мітраполіі. Сядзіба мітрапаліта месціла ў Новгародку. Мітраполія улучала новгародскае, полацкае і туровскае біскупствы. Мітрапаліт таксама меў сваіх намеснікаў у Гародні і Вільні. З даўніны яшчэ адзначана ў лісце Пекла 1451 году. Пэўны тэкст артыкулу чытаць тут. Цудоўна, можна потым звярнуцца, калі цікава. Звычайна дадам пасыланне, калі не забуду. Дарэчы, тут, калі спрэчка ідзе паміж беларусамі і Літвой, ці ВКЛ было літоўскай сучаснай тэрыторыі альбо беларускай, но насправдзе княства літоўскае было заснавана беларусамі, то бок у большай степені. Я зараз не хацела б казаць, што мы такія крутыя, каб не мы і Літва б не існавала, але ўсё ж такі яны зараз гэта, відыце, на сябе трошки забіраюць, але беларусы, мне здаецца, у іх будзе яшчэ час адпавесці, што трошки давайте, ну, датрымвацца гістарычных падзей храналагічна, таму што, ну, нельга казаць, што мы тут ніякім чынам да вас нічога не имеем, таму што гэта не зовсім так. Не зовсім так. Вільня была заснавана ўсё ж таки больш нашымі, ну, не беларускімі князямі, а ліцвінамі, літоўскімі, таму давайте уже будем зовсім такімі чэснымі, а базироваліся яны на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Праваслаўе. Тэрмін праваслаўная вера невядомы до конца 19 стагоддзя. Ой, 14-го, прабачце. До конца 14 стагоддзя стаў выцісняць тэрмін артадаксія або праўдзівая вера. У дакументах маскоўскай дзяржаве пры Іване Грозным. До 17 стагоддзя паняцце праўдзівая вера было цалкам заменена на праваслаўе або руская вера. Уніяцтва ў маскоўскіх дакументах таго перыяду называлі беларуская вера. Стараабрадцы. Пасля царкоўнага расколу у РПЦ ў сярэдзіне 17 стагоддзя частка старавераў перасялілася ў ВКЛ на беларускія землі. Адным з цэнтраў стараверства была Галенка. У 1791 годзе стараверы складалі 4% насельніцтва ўсяго ВКЛ. Хрысціянства лацінскага абраду, рымскага абраду, 1323 год, імкнучыся да еўрапейскага прызнання і шукаючы падтрымкі ў барацьбе з тэўтонскім ордэрам, вялікі князь Гедымін піша лісты, тут бачу, што ёсць арыгінал і пераклад,
Папу Римскому Яну 22 уладам ганзейских городов, немецким францискам и доминиканцам. У листа Едемин заявлял об своем желании принять христианскую веру и запрашая рыцаров, лекаров, ремесленников, купцов, землеродбов, а так само святаров и поведомляя, что уже выбудованные две церкви у Вильні и Новгородку. Новоградку, коли быть, зовсім правильный. 1385 год. Подписана Кревская уния. До речі, я б до її звернулась трошки пізніше, тому що це вельми відомий документ у Білорусі. Династична унія з королівством Польща. Великий князь Ягайло був охрещений по католицькому обряду і становиться королем Польщі. 1385 год. 1387 год. Ягайло і Вітовт проводять сумісне хрещення Литви. Папа Урбан VI у 1389 году признає статус Великого князства Литовського як католицької держави. У архівах Теутонського ордера заховався спис городов, які підтримали Свідригайлу під час громадянської війни 1432-1438 годов. Розколов країну по релігійній прикметності. Свідригайло обирався на дисидентів грецької віри, поділ пройшло по лінії Полоцк, Борисов, Мазир. Таким чином, на белорусских землях обґрунтувалися две христианские конфессии, что в дальнейшем спородить шмат конфликтов и спробов уплыву соседних краин праз церковное супрацьстояние. Так, реформация, протестанство, лютеранство, мабуть, трошки пробежимся. И иезуиты. У 1563 году, после вызволения Полоцка от войска в Московии, знішчивших бібліятэку Софійскага собора, Сцефан Баторый заклікаў у краіну езуітаў, гэта войскі папы. Орден аказаў вялікі ўплыў на адукацыю і асвету ў ВКЛ. Віленская акадэмія, якая заставалася цэнтрам нацыянальнага духу да 19 стагоддзя, Полацкі калегіум, а пазней акадэмія, быў прэстыжным еўрапейскім навучальным неяк неправільна пераклалі, еўрапейскім навучальным, не ведаю, што яны малі на увазе, трэба расійскай пабачыць. Яго выпускнікі Максімільян Рылло быў першым даследчыкам рэштаў старажытнага Вавілона, сетка школ і калегіумаў па ўсёй краіне. Спадчына іезуітаў, першая аптэка у Гродна, першыя вежавыя гадзіны, друкарні, большасць кніг у 17 стагоддзя у ВКЛ былі надрукаваны іезуітамі. Прынеслі барока ў усходнюю Еўропу. Першы барочны будынак, нясвіжкі, фарны касцёл. Касцёл. Вось такой ён. Гэта калегіум іезуітаў, Мінск, 1910 год. Цікава. Брэсцкая царкоўная унія 1596 года. Заключение у Люблінської унії і утворена Річ Посполитої двох народів. 1573 прийнятий акт Варшавської конфедерації, направлений на то, каб зраўнаваць у правах прадстаўнікоў усіх рэлігій. Рэлігіі, а не проста канфесій. І гэта на фоне рэлігійных войнаў у Еўропе, спароджаных рэфармацыяй. 1596 год. Прынята Брэсцкая унія, пераход праваслаўных прыходаў у грэка-каталіцкія, альбо называюцца уніяцкія. У маскоўскіх дакументах пачатку 16 стагоддзя ўжо праз 30 гадоў пасля Брэсцкай уніі уніяцтва называецца беларускай верай. Уніяты складалі 40% насельніцтва, каталікі 35% і прыхажане РПЦ 6%. Уніяцтва было не столькі рэлігійным выбарам, колькі выбарам цывільнай мадэлі. Догмы і абрады праваслаўных, якія прыняслі унію, засталіся ранейшымі. Аднак маскоўскі патрыярхат, які жыў па саборнаму уложенню асноўнага закона Маскоўскага царства, больш не аказваў ціску на ўнутраныя справы ВКЛ. Цікава параўнаць першы артыкул саборнага выкладзення, дзейнічала з 1649 года по 1832, з першым артыкулам статута ВКЛ, дзейнічаў з 1566 по 1840 год. Все абывацели Великого княства Литовского тым адным правапісаны і ад нас даным сужоны былі мучыцца. Так.
Іудаізм. Іудаізм у 1389 годзе Вітаўтам быў выдадзены прывілей яўрэям Гродна, які вызваляў ад падаткаў сінагогу і могілкі, а таксама рэгуляваў гандлёвыя адносіны ў горадзе. З тых часоў юдаізм стаў нязменным складнікам рэлігійнай карціны беларускіх зямель. Традыцыя не перарывалася стагоддзямі, і ў 20 стагоддзі большасць лідараў Ізраіля былі мігрантамі з Беларусі. Нават рыса аселасці 1791 года, праведзеная Кацярынай II і імкненне не дапусціць габрэяў у імперію, уключала ў сябе толькі гістарычныя землі ВКЛ. У беларускай мове, у адрозненні ад рускай, слова «жыд» не з'яўляецца лаянкавым. Гэта проста фанетычная колькасць з йода і выкарыстоўвалася ў заканадаўчых актах. Пасля ўтварэння БССР з 1920 па 1936 год у краіне было 4 дзяржаўныя мовы – беларуская, руская, польская і ідыш. Што насправді дзейсна так. Іслам у 1395 годзе хан Тамтамыш пацярпеў паражэнне ад Цімура і быў прыняты Вітаўтам і паселены разам з яго прыдворнымі ў горадзе Ліда. Услед за ім прыйшлі татары з сем'ямі і ўласнасцю ў краіну, дзе ім абяцалі зямлю і свабоднае испавяданне мусульманскай веры. Татары, якія мелі статус шляхты, захавалі яго і ў ВКЛ. На працягу цэлага стагоддзя пасля перасялены яны малі магчымасць атрымаць дакументы ад крымскіх ханаў аб сваіх продках. Так у рэлігійную карціну вплятаўся іслам. Якія прыйшлі татары, захаваўшы сваю веру, прынялі ліцвінскія, беларускія імёны і мовы і пакінулі характэрныя помнікі пісьменства, кітабы, беларускія тэксты, запісаныя арабскім алфавітам. І, дарэчы, маскоўскі патрыярхат РПЦ. Рэлігійная разнастойнасць была адной з прычын крывавага патопу 1664-1667 году. Наказ маскоўскага цара Алексея стралецкаму войску «Уніі не быць, лацінству не жыць, жыдам не быць» быў раўнасільны аб'яве геноциду. Пад вызначэнне трапілась больш за 80% насельніцтва. Да концу 18 стагоддзя уніяты складалі 40-70% насельніцтва ВКЛ, праваслаўныя 6,5, да 250 тысяч чалавек. Пасля падзелу Рэчы Паспалітай беларускія землі уступілі ў шэрую паласу сваёй гісторыі. У 1839 годзе уніяцкія прыходы былі перададзены ў вядзенне маскоўскага патрыярхату РПЦ. Развіццё адукацыі ў культуры затрымалася амаль на стагоддзе. На змену школаў езуітаў і базыльянтаў прыйшлі профільныя, напэўна, школы РПЦ. Адкрыццё тыпавай такой школы вялікі Чэхаў прысвяціў свой адпавед «Кашмар». Ну і крыніцы, якія выкарыстоўваліся падчас напісання гэтай стацці. З 1839 года звычайна беларуская царква ўжо ніколі ў Беларусь фактычна не павярнулася. То бок мы і па сёння знаходзімся пад ціскам праваслаўнай царквы Масковія, і звычайна мы носім туды усе нашыя грошыкі, якія нашыя папы з цудам збіраюць. Ввогуле, я, проста, што прыватна для мяне, я ж кажу, я гэтую царкву не паважаю і не стаўлюся да яе больш-менш з павагай. Не цікава. Так, шчыра дзякую, прабачце за некаторыя памылкі, але, па-першае, гэта перакладзены тэкст, ён не арыгінальны, беларускай напісаны, таму там будуць памылкі. Тое, што магла выправіць, выправіла, а тое, што не атрымалася, прабачце. Я раней казала, што калі я глядзела гісторыю Вялікага княства Літоўскага, Рэчы Паспалітай, і вось кажуць, беларусы талерантныя, адкуль гэта ўсё ідзе? То бок талерантны гэта чалавек разумеючы, чалавек, які умее прашчаць, ён не звінавачвае, ён не агрэсіўна ставіцца. То бок талерантнасць для беларуса гэта такое ўсё паразуменне, добра накасячыў, але я цябе нічога не буду рабіць за гэта. Помсты няма. І калі я звярталася да гістарычных падзей у ВКЛ, у Рэчы Паспалітай,
Гэта яны не вялі вось гэтыя захопніцкія войны, у нас не было такіх толькі з Мацкові. Вось калі крануцца гісторыю, у нас скрываў усё агрэсія, усё гэтае страшэннае, яно павязана з Маскоўскім царствам, потым з расійскай імперыяй і ўсё рэшта, тое, што яны рабілі на нашай зямлі. Гэта, ну, правільна кажа мой кум, і з тых часоў нічога не змянілася. Гэта стагоддзямі цягнецца, і яны ўсё ніяк не заспакояцца, тому што ў іх гэта ў крыві. Яны ніфіга не талерантныя, яны неразумныя, таму і веры ў іх няма, не існуе, таму што калі б вера была, я ведаю, як ставяцца украінцы да сваёй веры, для іх гэта любоў, спачуццё, разуменне, яны звяртаюцца не з просьбамі там дапамажы мне, калі ласка. Не. Я вельмі часта чую нават ад сваіх радзімак, што царква яна носіць іншы характар. Гэта нейкае заспакаенне. То бок ты ідзеш у царкву, не папрасіш, каб табе нешта там далі, нейкія плюшкі зверху таго, што ты маеш. Не, а заспакоіцца. Знайсці свой шлях, то бок падумаць такім чынам, каб выруліць сітуацыю складную, калі яна здарылася з табой. Ну, розная. А там у царкву ідуць, ну, што яны звычайна, прашу цябе, Господі, прашу, на каленях буду ползаць, прашу. Ну, неяк. Я памятаю, калі я была ў Ізраілі каля сцяны плача, і ў мяне спыталі, ну, якую запіску ты паклала туды? Што ты папрасіла? Для мяне гэта так, ну, неяк не па сабе стала, тому што я не насіла запіску, і я нічога не прасіла. Я, калі была там, я проста глядзела на людзей, я была здзівована ад гэтых людзей, і я кранулася рукой сцяны, і, ну, пра сябе проста падумала, няхай усё будзе добра, проста. Не горш, чым ёсць. Вось і ўсё. Вось гэтаму быў адзіны падход да сцены плача для таго, каб сказаць, што ўсё добра, будзе яшчэ лепей. Ну, і ўсё. Так, давайте з вами, давайте я вас трошки зараз, мабыць, вынесу у чат, таму што мне трэба вас бачыць на вялікім экране. Я з задаваленнем вас пачытаю. Де дизлайк? Ви што, диза нема? Який жах. Олексій Капський, Лена Свято. Щире дякую, Альоша. Так, а мне ж... Ой, пробачте, не туди полезла. Зараз я сама себе буду глядеть. Олексій Капський, Лена Свято. Пробачте, поверну вас у чат на экран, тому що мені, ну, вельми складно з телефона, і тим більше я вже звикла, що ви у мене на большом мониторе, и мне зручно вас читать, и не хотела от вас зараз отколываться. Зараз пойдем у рулетку, трошки пошалим там. Зараз будем подпаливать. Треба ж себе настрой поднять. Мы ж з вами не можем без гэтага жить. Олексій, можеш мені кинути донат? Якщо не складано. Тому що ми допомагаємо зараз нашим лікарям. І ми допомагаємо нашим сім'ям, які зараз знаходяться у вельми складаній ситуації. Так, відчиняю вас. Мабуть, трошки підгальмовувати буду, але це поки грузиться чат, щоб я вас бачила. А то мені не вельми зручно. Не вельми зручно, калі я вас не бачу. Я по вам сумую. Так, ну что, прибираем усю прыгажосць. Вось, таким чынам. Трэба, напэўна, дадаць сайт у апісанні, каб вы маглі да яго звярнуцца з прэзідэнта. Так, зараз хвіліначку, я да вас. Олександр Ромов, вітанечко з Великднем. Так, ну... Дякуючи моїм сябрам з України, я ведаю, що таке Великдень. За 3 роки до Києва. Так. Берсерки навіть серед вікінгів вважались відмороженими. Так, так, там такі вікінги, що просто, ну, там насправді жах-жах.
Але што цікава, калі я пачула, які яны для сябе шукалі, ну, гэта ж, разумееце, берсеркі гэта воіны, і яны насправді былі страшэнныя проста воіны, страшэнныя, то бок і даследчыкі, яны звярталіся да тэрыторыі таго часу, дзе яны мелі месца быць, і вось гэтую, ну, як яны, што яны выкарыстоўвалі, што яны елі, што яны пілі для таго, каб такімі быць мужнімі, баявымі, што адбывалася ўвогуле. І калі яны, ну, праводзілі даследжанні і пачалі нейкія рабіць такія усякія зельі, ну, насправді, то, што яны, якой яны вынік зрабілі, я не буду вам распавядаць, тому што я, ну, трошки такой не вельмі смачны, але, ну, калі будзе цікава, паглядзіце, што як берсеркі трымалі сябе ў форме і што яны пілі альбо елі перад вялікім паходам. Гэта цікавая гісторыя, я была просто трошки такая. Менахем, Біїн і Ізберестя. Так, у Ізраїлі прем'єр. Володимир, так. Вельмі багато вихадців, ну, звичайно, тому що коли Ізраїль почав існувати, ну, увогуле гісторія держави Ізраїля вельмі цікава. Там вельмі складана її сприймати, тому що вона, ну, така своєобразна, я б сказала. Але ў той же час, калі ты бачыш, як гэтыя людзі і тады выжывалі, і потым пасля гэтага, і зараз, як яны за сваю зямлю стаяць гарой, ну просто, ну гэта цудоўная нацыя, да якой я ставлюсь з велічэзнай павагай, мне там ёсць сябры, яны жывуць там, і мяне запрашалі, я была ў Ізраілі. Гэта вельмі сацыяльна арыентаваная краіна. Вось яна для людзей. Вось яна для людзей. То бок там прыярытэт – гэта жыццё чалавека. Нічога не мае ніякага значення, калі пад пагрозу пападае чалавечае жыццё. Я вельмі паважаю нашых сяброў з Ізраілю, я перадаю прывет, калі яны мяне будуць глядзець, мне будзе вельмі прыемна. Агонь. Добра, менавіта я зараз не магу рабіць данаты, потым патлумачу чаму. Нема пытанняў, Алексей, я звярталася зараз да вельмі шаноўнага мною пана з файнага міста Тэрнопіль. Калі ласачка, можаце мне дапамагчы жыць. Але зараз ён нейкую, напэўна, мабыць, не зразумее, як гэта рабіць, будзе мне ўжо званіць і пытаць: Лена, як гэта зрабіць донат? Я потым себе распавяду. Коли хотіла донат відправити, тут дуже багато інфи конфіденційно запрошую. Не ведаю, Наталечка, калі я накіроўваю донат, так, картка полностью трэба каб была засведчана, таму у мяне картка, яна, ну, асобная, я на яе закидываю грошы, і то бок яна не датычыцца там зарплатні альбо маіх прадпрыемскіх грошаў, яна агульная, зовсім агульная, пад донаты зробленая, таму я не заўсёды магу донаты зрабіць, таму што мне яе папоўніць трэба, гэта карта банка, дзе трэба праз тэрмінал закидваць грошы, таму я не заўсёды да яго, асабліва зараз я не захаджу проста ў банк, таму што вось зараз не вельмі бяспечная сітуацыя. Так, ну што, пойдзем па беларусах трошки пагуляем. Распавела вам гісторыю рэлігіі, то бок вынік якой можна зрабіць, што і полацкае княства, і княства ВКЛ, і Рэч Паспалітая, гэта была мноства рэлігій, ніхто нікога не прыцясняў, не было такога, што дамінуючая рэлігія такая, а не дамінуючая. Уніяцтва, дарэчы, я ведаю, што мае продкі, як кажуць украінцы, прашчуры, яны грэка-каталіцкай царквы, тому што калі я шукала прапрадзеда свайго, ён нарадзіўся ва ўкраіне, і я звярталася да архіваў, гэта былі царкоўныя кнігі грэка-каталіцкай царквы, то бок, так, у мяне таксама у раду грэка-католік. Так, трэба ўкраіну картку завесці. Гэта лепшае, таму што, ну, нават калі з ёй нешта станецца, яна ў мяне, можна сказаць, упрытык, то бок я туды закидываю некаторую колькасць грошаў, і ўсё. Я ведаю, што нават калі яны знікнуць выпадкова, ну, пакуль я буду разбірацца, куды яны зніклі, у мяне, ну, мае астатнія рахункі, яны ніяк не пастраждаюць. Таму вось я вам такой, як гэта, лайфхак, я не могу запамятаць, не складана.
Розповіла. Так, ну що, йдемо до білорусу, спитаємо, чи вони були сьогодні у церкві. Ці були вони сьогодні у церкві. Привітання. І пішов. І поскакав. Опа, красотка, привет. Привітання. А побач з вами повнолітня Ты сидіть, флаг альбо хочешь или ні? что? Что? Побач з вами повнолітня, альбо ні? Да. Я да. дівчині зробила комплімент. Я не бачу, чи є їй 18 років, альбо нема. Есть. Есть. Паспорт показать? Ну то добре. Ні, мені паспорт ваш не потрібен, просто, ну, звичайно, я не відчиняю дітей, тому ви ж ведаєте, що їм заборонено у рулетці сидіти. Але вони все одно поганці сидять. Почему заборонено? Я считаю, это плохо. Дітям нельзя сидіти у рулетці. По правилах рулетки нельзя. Это типа... Шо-шо? Кажу, по правилам. Ви правила рулетки читали, коли заходили сюди? Конечно. Ну, а я вам кажу, що заборонено дітям сиськи сидіти у показывать, рулетці. там, Письки, да. Ходили сьогодні у церкву? Мне что, древно было. Так, давайте я зараз трошки перезавантажу, тому що я припиняла вельми багато сторонок і нечто підгальмовує у мене зараз інтернет. Я на полхвилинки, як завсюди. Как дела? Как у вас дела? Все добре. Все добре, понятно. А ты понятно. кто? А ты откуда вам? Я з вами на ти переходила. У який час нагадайте, Ты коли наш... пышечка? Нет, ты пышечка. Ты пышечка. Ладно, Ты здрасте. Саша, это персик. Ви сьогодні у церкву ходили? Кого? Сейчас я тебе такого пацаненка покажу, обалдеешь. Ні, це не пацаненок. Як каже мой кум, мене не цікавить твій струк. А? Б. Казахстан. Ну що? Завтра ж понеділок, завтра всі працювати ідуть. Наталечка, доброї ночі. Лена, я не шарю перший реку, я перший раз як у перший клас. Ну, я, Люшка, знаю, що ти в мене в цьому плані несвідомий. Звичайно, стільки бігати по лісах, полях, по окопах. Конечно. Пробачте. По праці пишуть, тому пробачте мені, будь ласка, треба підглядати. Угу, бачу, Білокур, дякую щиро, я бачу, що ти мені скинув пісню вільно пригожу. Добре, добре. Дякую, дякую. О, правила рулетки, уступаємо дорогу гестапо. Так, існують правила рулетки. Там не зовсім заборонено дітям знаходяться, але батьки відповідають за те, що діти роблять в рулетці. Тобто вони, ну, несуть відповідь. Ну, це розумно, мені здається. Я не можу прочитати. Я не можу нік прочитати. Вітаю, Пробачте, мені складно, мабуть, транскрипцію зробити ангельською, тому що я не зовсім можу зрозуміти, що мені написали. Ну, правильно, всіх стінки. Ні, ну там же ж не до стінки. Як кажуть, не утрируйте.
Фу, холодная кава, несмачная. Привітання. А ви що, з церкви пер... Ні, не хочеться, не хочуть, молчуни. Привітання. Не зрозуміла, що це. Не зрозуміла. Детенок. Какой детёнок? Да я не вам Іди, тут розмовляю. Мне детенок кілограм цукру зараз взяв, і мені здається, що я його з'їсть, поки я з вами розмовляю. Вот так вот. Угу. Ну, Ви у церкву ничего, ходили сьогодні? пусть жизнь будет сладкой у него. Ну, то добре, але, ну, видите, все, що ж забагато, то не здорово. Рассказ. Ну, ничего. Это у вас немного глючит. Немножко. Ну, гальмує трошки інтернет, є таке. Зараз приберу, мабуть, лепш буде. Да-да-да. У церкву ходили сьогодні? Да-да. Нет. Чому? Вы Не что? было. Будете ходить с Надо. неспосвинценными яйками? Да, буду с ним. Цудовно. Ні, ну насправді я поважаю Буду то, що ви, ходити. я так розумію, ви Буду самоізоляція і усі гэта решта, ну, речі, які зараз відбуваються у Білорусі, не вельми безпечно ходити у церкву, правда? Ну да. А ви бачили, Да, кольки да, сьогодні да. людей було у церкві? Я сьогодні гляділа Я фото, хочу- у мене просто, ну, жах був. А что там? Ну, шмат людей стоит. стоїть. І я не Немало. побач Много один за людей. одним без масок. То, ну, хтось у масці, хтось без маски, хтось у перчатках, хтось без перчаток. І така величезна кількість, я просто, ну, жах був. Это у нас такой менталитет просто. Это все. Ні, ну, слухайте, я ж усе розумію, але, ну, Це ми не збиравши боїмося, собі, поки не не працює у прижмуть. голові. Пока не прижмет, мы не боимся. Так уже ж притиснуло, Не розумієте? фіксує. Уже ж Я стільки, так. стільки випадків, ну, йо-моє. Треба ж уже трохи у голові розуміти. Ну, надо, но это не у всех он есть. Не у всех он есть. Пока не коснется, никто ничего не делает. Ну, мені здається так, покуль у сям'ю не прийде так. гэта холера, не дойде. Ну да. Это лучше бы она вообще не пришла. Это Ну, хрень. згодна, конечно. Лучше бы Але её все ж вообще не залежить было. від нас, правильно? Да, все верно. Все верно. Згодна. Добре, побігу далі А. трошки. Бежать. На здоровье, до побачення. Щиро дякую, і вам не хворать. Давайте, напевно, вас сюди винесу, тому що мені ж тут гримова у мене рулетка. Мабуть, так ліпш буде на двох моніторах. Зараз поглядимо, як я пойде. Ось не ходить. Щиро тому. Сябро винесла вас зараз у ну, чат у телефоні, тому що, на жаль, ось буду на вас ось таким чином глядіти. Здрасте. Привітання. А що? Ой, Боже! Слухайте, я навіть не зрозуміла, що це у вас. Крыска. Бачу, ну, кльово. Як зовуть? О, нюки. Слухайте, ну. Цікаво. Ви сьогодні у церкву ходили? Да, І як там? нормально. А ви були у масці? Або без яєк? Нет? Не. Ну що ж ви до себе так ставитеся, Дрена? Ось я перше, ось ви перший, кого я сустракав, хто був у церкві і був без маски. Мабуть, ну, розповідіть, як ви себе у гэтым сенсі відчуваєте?
Ой, ну, не боюсь я такого. Чего вы не боитесь? Не знаю. Иммунитет у меня совершенно другой. А ви розумієте, що ви можете стати той криницею, яка може принести в чужую сім'ю біду? Ви думали над этим? Нет. Чому? Вам все ровно? Ну, почему же? Если суждено что чему-то сбыться, оно по-любому сбудется. Ні, ведите, я б з вами не хотіла зараз у одному ліфті їхати, тому що, я, коли того зроблю, мені буде, не зовсім приємно, що ви так міркували у свій час. Каждому свое. Вы врач, да? Кожному свою. Ви ж можете стати криницею захворювання для чоловіка, у якого імунна система вельми слабка. І у чим він повинен? Тільки у тим, що ви у свій час не прийняли некі міри, зберегчи себе? Ну, вот хорошо. Вы врач, да? Ні, я не доктор. Я звичайний громадянин своєї країни. Ну, объясню это тем, что маски, в принципе, нужны тем, кто действительно болеет. А ви То ведаєте, есть, що по ви сути, здорові? маска не удержит вот это вот все. Ні, а ви ведаєте, що ви здорові? Ви упевнені у гэтым на 100%? Конечно. На 100%. Да? І ви ведаєте, у які дні проявляється вірус, як він себе поводить? Секунду. Я не вам, пробачте. Привет. Вітаю. А ви у церкву Как- ходили? Ты кричишь? Кажу, ви у церкву ходили? Куда? У церкву. Куда ходили? Ой, я пойду. Вы твердо, коли будете, заходите в рулетку, а то я не люблю с пьяными размовлять. Вы не подтупливаете. Копьян. Копьян, я только с церкви пришел. Мой клиент. А маска у вас есть? Маску? Так. Я только снял, я ж дома. А скажите, коли ласка, а багато людей було у церкві сьогодні, або ні? А еще раз повтори, пожалуйста. Ты заикаешься. Ну, плохое качество у тебя. Ну, у вас тормозуха у дії, я бачу. Ну, що я можу зробити? Что? Тормозуха у дії, я пойду далі. Не ходите покуль нікуди. Не розносите заразу. Куда далее? Не. Тормозуха у дії, так. Згодна про нас. Так, ну мені здається, трансляція лепш пішла, коли я винесла. О! Ну, я ще скажу, що з церкви прийшов. Сьогодні матюкатися Это нельзя. не я. Що не ти? Ты Ходил меня с в кем-то церкву? путаешь. Ні, не блити, у мене добрі очі. Бачиш, я навіть тобі не кажу, що тобі ніщо відвалиться, коли я на тебе зеленими очима погляжу. Как по-белорусски будет телевидение? Я ж тобі сказала, я перекладами безкоштовно не займаюсь, скільки вчить буду. У церкву ходили сьогодні? Коронавирус. Свідомо, ладно, ладно, тут уже поважаю, навіть спрочатися не буду. Ну що робити? Свідомий. А я тільки Дома целый день. Ну правильно, а я тільки Как по-белорусски будет? Ні, Как ну я ж по-белорусски тобі телевидение? 100 разів казала, не перекладай безкоштовно. Не пиши Білукар, не треба. Тільки що бачила білоруса, ходив у церкву без маски, каже, да мені пофігу. Що робити з такими? Я считаю, это неправильно. Ну, я так рахую. А що робити з Ну, дело ними? каждого, но я считаю, что это неправильно. Ну так, а що з гэтымі упоротими робити, коли? А чё? І ось такой ён. А что поделаешь? А что поделаешь? Люди разные. Вот ты тоже мне вот почему-то не хочешь переводить, как телевидение будет на Ну, белорусский. слухай, словники є у кожному телефоні. Візьми, погляди. Що з упоротими, кажу, робити? А що Ну, таке вони ж словник? несвідомі, розумієш, такі пасивні, капець. Там же, может, у нас, я не знаю, ввели, не ввели наказание. В других странах есть наказание. Без маски больше 2 человек в одной машине.
Нема у нас нічого на карантину нема. Карантин и самоизоляция — это две совсем разные вещи. Розные абсолютно. Но все равно ж треба, ну, трохи головой думать. Ну, я не веду, что им казать. Я вось, Чуєш, Жанчина, а що за флаг такий? я Білий, вось коли червоний, буду білий. користатися своїм юридичним дипломом, я обов'язково їх буду до кримінальної справи притягати. За те, що вони не займалися ось такою самоохороною. Смотри, белорусский, ой, белый, красный, белый, это белорусский флаг какой-то или что-то? А ти не ведаєш. Что это? А ти не ведаєш. Не, откуда? Я же такой с Конечно, деревни. я ж не разумный, конечно. Откуда ж я ведаю? Я в Беларуси живу и не ведаю червоный белый стяг. В Беларуси там мне что? Червоный, зеленый крохи. Ну, мне не подобається. Я б його замінила. А сверху что там, желтое, синее? Ну, український, звичайно, що географію в школі не вивчав, чи що. Ну, Украина как бы. Ну, ні, ти хитрий ліс, ти з мені інформацію тягнеш, а гроші мені за це не платиш. Ну, що з тобою робити? Хитрий білорус. Блин, ты грошей хочешь, а я карточками не пользуюсь, как я тебе? Куда тебе положить? На телефон? А яким чином? Ні, донат можна Тоже надо идти в банк. Можно задонатить Да. мне. Я могу скинуть посылание на донат, в любом банкомате можно отправить на донат. Я ж допомагаю А что лікарям. это надо? На мола-мола. На сегодня- Ось хочеш задонатить, ідеш, кладеш на мола-мола, скільки там хочеш грошей, приносиш мені чек, показуєш мені у ефірі, кажеш: Алена, ось я тебе безкоштовно, там, ой, не безкоштовно, а ось я заплатив тебе за переклад на мола-мола. Я кажу: окей. А слышишь, что за имя такое Алена? Алена. Белорусская мова. Пригоже А что ім'я. А что, в белорусской мове нема литер Ё? Нема. Для мене нема. Так как ты, ну, вообще по-белорусски там или на каком языке ты разговариваешь, Ну, я смотрю, стараешься на белорусском языке, на белорусской мове размовлять стараешься, но тут же время сама себе противоречишь. Ну чому ні? Ти що, не ведаєш, які літери є у алфавіті Чого мовчиш? білоруському? Ну ти такі мені питання задаєш. Ну очиняєш. А де З? В Це том-то и що? дело, Це в літера том-то и дело, альбо что ведаю, а ты говоришь Алена. сполучення. Що це таке? Ти ж вивчав білоруську мову. Ну, Я вивчав і добре вельми її ведаю. ну, так що ти со мною сидиш і справляєшся? І кажеш мені, що я не ведаю білоруську мову. Так Ну, хоч- що ти за зрадник такий? Так, Білоруську а що за- топиш мене. Я розумію, якби я москальська з тобою розмовляла, так ти б мені казав: слухай, ти білоруська, а на холеру ти москальською мовою розмовляєш? А то ти мене білоруську топити починаєш. Не соромно тебе? Так а що за Алена, що за ім'я Алена? Алена. У білоруській мові Алена. В українській Олена. А паспорт у тебе є? Існує, звичайно. В паспорті як твоє ім'я написано на білоруській? Белорусской. А я на переклад не пригоже зробили, написали, что я Алеона. Що написали? Мне написано с белорусской переклад Алеона. Так это на английском, на белорусском языке как написано? Белорусской не написано, ну, Алена и звичайно есть. В паспорте там есть российская и латиница и белорусская переклад. И белорусская мова там. Ну. Алена, я же тебе кажу, Алеона. Але у белорусской имя Алена. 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 Не, Алена это уже москали придумали. Меня першую жонку звали. Ну, Меня гэта її приватні проблеми. Не першую жонку меня звали Алена. Ні, ну я ж тобі кажу, ми зараз будемо до моєго місця. Я тобі кажу, мене звуть Алена.
Альбо українською Олена. Все понял, вельми, все понял, вельми приятно. Меня Сергей. Сергій, добре. Пригоже ім'я. Що не рожа, то ся рожа. Я верю. Це моя відповідь тобі. Я понял? верю, я ведаю. А, ну ти ведаєш, а інші ж не ведають. А яку ще мову ведаю? Я не ведаю, яку ти ще мову. Окремя білоруська, яку мову ведає? Я? Ну, українську ведаю ще. Москальську ведаю. Трохи ангельську ведаю. А ти за... Подожди, що за мова москальська? Ну, москальська мова. Що телек не глядиш, там москальська мова мовляють. Москальська мова. Что я такой нигде не слышал. Так что за москальская мова? Ну, москальська Что за звичайна москальская мова. мова? Ну, а що ти не ведаєш? Ну, как? Какие там буквы? Слухай, іди гляди телек, тоді побачиш і почуєш москальську мову. А, там на русском разговаривают? Не, на москальській. Ну, у тебе канали, вони вещають з якого міста, вот я смотрю. з якої держави, з якого міста. З Москви, значить, це мова яка? Москальська. Що ти со мною сперечаєшся? Я ж ведаю. Не, я смотрю белорусский. Я смотрю белорусский канал. Тут разговаривают на русском языке. Ну, это Причем соромно. тут москальская мова? Видиш, мені один литовець написав, що у вас один президент, який розмовляє іншоземною мовою. У всіх країнах він своєнародний, а ваш іншоземний. Я кажу, ну так і є. Жаль, що я можу зробити, коли він не ведає родної мови. І соромно, розумієш? Самоведая просто. Перед сябрами Как соромно бы, становиться. Що він ведає? Тросянку він ведає. Білоруську мову він не ведає. Московицька мені підсказує. Не ведаю. Навіть А, гляди, я тобі бачиш, ще- мене виправляють, я навіть неправильно кажу, не москальська, а московицька. Бачиш, скільки інтерпретацій для мови? Значит, я хочу тебе поправочку сделать. Я с тобой уже разговариваю не первый раз, и у тебя все время связь заикается. Я Так нічого что не связь? можу зробити, це білоруський інтернет гальмує. Я працюю на програмах, тому вони так само тягнуть у мене трошки трафіка. Гальмує, я ведаю. Гальмуя, это значит тормозит. Не, гальмує, гэта гальмує. А вось тормозить, гэта тормозить. Все. Иди не перезавантаж переведешь собі голову. Ладно. Добре, я побегу, мені ж треба... А слышишь? А как бы я опоздала на поезд по белорусскому? Все. Гэта ти мені у перший раз спитав. Іди вивчай білоруську мову. Наступний раз показуєш Так я на ведаю, мола я мола ведаю. донат, і все, нема питань. Будемо займатися перекладами безкоштовно. Допомагаємо лікарям. Будем заниматься все-таки, Так, допомагаємо лікарям. да? Помогать будем. Да. Все, добре, побігу до Ой, літу. ну, то ты молодец, я бачу. Я? Все, с праздником. Назад. Праздник празднуешь сегодня? Я ж без яєць, погляди на мене, якось свято. Все, я пойду. Я думал, ты православная. Ні, я не православна ти. Ладно, Алена. Все, бувай. Удачі До тобі. зустрічі. Як там по білоруському? Взаємно. Да, сестра. Так, що там мій Олексій вже в чаті наробив, я бачила. Білорусія? Ах ти ж. Так, Капський. Не Білорусія, а Білорусь. Не ображайте, коли ласка, один одного. Так, Білорусь, все правильно. Нічого страшного, Ні, до речі, багато хто з моїх сьогоднішніх сябров, вони так само думали, що Білорусія, і у мене багато, я не кажу зараз це у критику, ні в коєму разі, але я пам'ятаю вельми добре, що мене сябри питали, Алена, як буде правильно, тобто, поясніть, чому ось так, і я поясняла, що конституційна країна зветься Білорусь. І у білоруській мові, і у росіянському перекладі Білорусь. Тобто, коли ми росіянців підпалюємо на конт того, що Білорусія, вони кажуть,
Ну, тут яны памылку нават у транскрыпцыі расійскай мовы памылку робяць. То бок, ну, уже настолькі недалёкія, што нават расійскую мову не могуць прачытаць, расіянскую. Поэтому Александр Ромов, Хелен Мінская, молодец. Шчыры дзякуй. А мне не сорамна, бо гэта не мой прэзідэнт. А, я уже забыла, што я там казала. Мне ўвогуле... Не, слухай, разумееш, мне, мабыць, мне сорамна. Вот мне, насправді, мне сорамна. Я тебе на духу кажу. Тому што, калі я іду да сяброў, і ім сорамна, і мне сорамна, то бок нам разам сорамна. Страждаем. Усе разом. Здравствуйте. Витаю. А ты правила рулетки читал? Чего, бля? Правила рулетки читал? Ты ведаешь, что детям нельзя сидеть в рулетке? Да мне похуй, Вася. Давай. Ну вось. Вось такие дети потым... Привитание. Вось такие дети потым будут с моими детьми. И мой детёнок будет стоять вот с такими вачыма и казать, як? Ты что, неразумны? Я б з задавальненнем сваім дзецям показала гэта ўсё, з кім яны будуць сустракацца ў будучыні. Івіка, сонечка, вітаю, вітаю. Так, ну што, ловім. Ловім. О, прывітанне. Прыгожая маска. Слухайте, я не могу размаўляць з дзяўчынай. Гэта нейкая беда просто. Яны ад мяне бягуць. Мабыць, яны баяцца маіх зеленых вачэй. Зелёных. Што будеш з імі рабіць? Не ведаю. Танцы на полянцы. Не Украина, Беларусь. О! Беларусь. Тихо. Да, пожалуйста. Здаецца. Блядь, только не лезь. Отстань! Нас здесь много, с праздничком. З якім? А, это позываешь праздничка? Да. Мне начинают говорить. С Пасхой! Гэта свята для вас. Мне здавалось, што хрысціяне неяк па-іншаму святкуюць, не? Вот это? Вот это. О, вы таксама Пасху святкуеце, зараз будете танчыць. Да, о, мы с Агровкой здоровы. Чым докажешь? Скажи паляныцу. А мы на тросянцы, можна на тросянцы? Звычайна. Як звичайно? Звичайно, то ж. Як справи? У мяне ўсё добра, а як у вас? У царкву ходили? Нет, такое нельзя. Ой, нельзя. Ну, по одному кажите, Запрет. потому что я не чую. У меня трошки подгальмовый интернет, и вы накладаете гук на гук, и я вас не чую, Маль. Откуль ви? З Польщі, України? А ви яку Україну бачите зараз? Стяг якої країни? Україну бачимо і Польщу бачимо. Ви стяг якої країни бачите у чат-рулетці? Беларусь. Это ж бело-червоно-белый. Добре бачите. Але мені здається, що на відео вельми добре бачимо біл, червоно-білий, і до Польщі ніякого ён зараз ніяких відносин не має. Это я лоханул. Ну, нечто есть такое, так. Так, ну что? Івіка. Бачу. Степан, привітання. Треба кричати Степан! Сьогодні до Дімона не зайшла, ай-яй-яй. Поезд, так, белорусская техника. Здравствуйте, Татьяна. Спать иди! Нельзя сидеть у рулетцы. Зараз я тебе сдыму и отправлю рулетку тебе в бан отправить, понял? Почему? Тому что. Сидять малолетки, ты понимаешь. Им в школу зранку не треба. О, гультаї.
Нешта мне так чешется нос, але я ведаю, што я піць не буду ў бліжэйшы час, таму, напэўна, мне прылеціць. Нешта мне так здаецца. Так, ідзем трошки пагуляем па Ўкраіне і заскочым у... Куды? Да расіянцаў. І прапануем ім, што? Не слухаць прэзідэнта і ісці на 9 мая на парад. На палку деда і уперад. Абдымацца, абжымацца, лабызацца, ўсё, як яны любяць. Вітаю, Україна. Живе Беларусь. Жыве вечна. Слава Україні. Героям слава. Як ваші справи? Добре. Коли там вже карантин припинять? Нічого не кажуть? Но мое мнение такое, что это будет очень не скоро. Есть у политиков, ну, у президента как бы такая штука, как продлевать понемножку. Ну, давать кусочки, чтобы не было психов, там, каких-то там ненужных митингов. То есть как собаки косточку. По 10 дней прибавляют. Теперь карантин продлится. Мое мнение, вообще он не может закончиться, пока не будет антибиотика. Это понятно, ну, как бы, легко и просто. Он не может сам по себе пройти, потому что мы видим, Китай, он вроде как закончился, посмотреть. И то, говорят, там много умалчивается. Один человек даже в мире останется больным, когда все выздоровеют. И этот один опять все распространится. Ну, Пока не будет антибиотика, пока не будет лекарства, это невозможно. А лекарство будет, ну, мне кажется, не раньше, чем через полгода. Ну, праз год яны плануюць вакцыну. Еще раз? Ну, 10 праз год плануюць. Кажуць даследчыкі, Да, што ну, прыкладна каля 8-9 месяцаў трэба для тэстаў, для ўсяго гэтага, каб яно прайшло. Поэтому, чтобы люди сильно не... Потому что реально многие сейчас беднеют, сильно беднеют. Частный мелкий бизнес — это просто хана. Так. Вот те же рынки, вещевые, продуктовые, те же там ларечки, кафешки, это просто, ну, это я не знаю. Я сам из Бердянска, у нас все частное. Ну, как бы, кругом, если бы не частники, этого города не существовало. И всем перекрыли, ну, как бы. Ну, это может и хорошо, но, мне кажется, слишком рано и без предупреждений. Люди не подготовились. Ну, слухайте, у свеце ўвогуле не гатовы былі, але я сёння слухала, і Польша там трошки, яна ўжо знімае карантинныя гэтыя меры, у Дании. Да, и как бы и Италия что-то там хочет, и Испания. Вы посмотрите статистику, вы смотрите, если вам интересно, каждый день, какие скачки идут. То есть, если вот это вот провести график роста, то он как бы, ну, горизонтальности он не имеет, он идет как бы, ну, на увеличение. Так, добрый. Какое может быть, говорят, пик прошел? Да какой нафиг пик прошел? Мне кажется, еще только все впереди. Да не кажется, оно так и будет. Успокаивают, телевидением успокаивают, и все. Реально многие пенсионеры сейчас, ну, плохо себя чувствуют. И они смотрят на телевизор и думают, фу, блин, хорошо, ну, сейчас там как Польша сейчас вот-вот, и мы за ней. Да нифига. Я говорю, вот это вот полгода это минимум. И то это, дай бог, чтобы через полгода эта вакцина была. Если не будет через год, через 2 не будет, это дрянь такая, которой не было. А вообще, мне кажется, это так и надо. Вот у меня такое мнение. Ведаеце, мой президент сегодня сказал, а и треба было, каб нам по голове стукнули так. Коронавирус. Блин, у вас батька он выдает. Хотя, вот у вас до сих пор же, да, еще, ну, как бы, таких у нас его не введут, не спадзяюцца белорусы, и я казала, что с первых дён я казала, что карантин не будут уводить. Это экономично дефолт краины. Я николи на это не да, смотрите, нету пенсионеров, нету пенсий, выплат пенсий, да? Ну, так звычайно, конечно. Меньше людей, больше рабочих мест, значит, нету бунтов, нет. Есть рабочие места, как бы. Я не знаю, просто простит ли ему белорусский народ такое, что... Ведаеце, у нас же ж пошла беда з іншага боку. Па-першае, у нас хварэюць медыкі. Вельмі. У нас амаль 15% захварэўшых гэта медыкі. А прыбярыце аднаго медыка з поста, вось лекар не можа лікаваць. Плюс у нас, у краіне, самая вялікая колькасць захварэўшых дзяцей. У нас дзеці хварэюць.
А з понеділка діти у школу йдуть. Да. То бок, ну... А он же говорит, дети легко переносят. Как ты вообще на ребенка можешь? Как это легко? А если он не перенесет? Как ты можешь вообще на такое пойти, провести эксперимент над детьми? Я вообще не понимаю. Это, он вообще уже шизик. Он экономику, понимаете, смотрите, легко и просто, в двух словах. Падает экономика Белоруссии, Россия хапает Белоруссию. Так? Россия хапает Белоруссию, батьку убивают. Он исчезает, это 100%. Он исчезнет. Тут получается как? Либо он жив, либо он, либо народ. Если Белоруссия не станет, ему хана, Путин же его не оставит. Если... ему проще народ истребить, зато он будет дальше президент. Все. То есть он себя поставил выше всех. Выше всего народа. Он просто... У меня родители, я сам с города Гомеля, раньше жил. У меня родители, сестра, у меня там племянники, мне тоже душа болит и так далее. Я знаю, смотрю новости, как там в интернете, что там с Белоруссией происходит. Он играется, вы какие-то непонятные игры. Мне здається, він боїться. Ён боїться зараз опозиції, і він боїться росіянців. Його з усіх боків зажали. Да. Я общаюсь с сестрой, она мне говорит, осенью мы пойдем под Россию. Так прямо, знаете, так, без всякого всего, как будто так уже... А нет таких разговоров, что как бы уже. Потому что, я знаю, что если производство белорусское станет, нас поддерживает Европа. Нам не дадут под Россию. Да им как бы, не получится. У нас по-другому, у нас другое как бы уже и сложилось. У нас болит за Украину от России. Поэтому у нас не получится уже под Россию. А в Беларуси я общаюсь, 50%, а то и больше. Там и с удовольствием. Как бы, под крылышко России. Тут, ведаеце, я б з вами у гэтым сэнсе трошки не пагодзілась. Чаму? Таму што мы у апазіцыйных кругах, я сама прыватна з апазіцыі, мы ведаем, што вельмі ідзе моцная такая падтрымка з боку ЕС, з боку Польшчы і Літвы, і Латвіі, таму што мы маем адну мяжу паміж сабой, і Беларусь, калі страціць вось гэтую статут буфернай зоны, москалі ж не стануць на мяжы паміж Беларусю і Масковіяй, разумееце? То, што яны хапун зробяць з Беларусю, яны ж не прыпыняцца. Мы так думали о Польше и о Литве, Литва, ладно, не буду, о Польше. Польша, не буду говорить такое слово, ей стало пофиг. Хотя при Порошенко и не было, вот при Зеленском этом прибыло. Ей просто стало пофиг. Хотя она знает, что если не будет Украины, Россия, следующая страна, это будет Польша. Я разумею вас. Америка тоже играет в свои игры уже. Звычайно, паслухайце, любая краіна, яна будзе пераследаваць выключна свае інтарэсы. І на іншую краіну ёй, пофігу абсалютна. Адзінае, што мяне абурвае, я ўсё ж такі чакала, што калі ва Ўкраіне апыніўся Майдан, і Еўропа, каб яна была хуткая краіна, яны б адразу бах, усё, еўразвязок, няма ніякіх пытанняў, Украіна з намі, яны абралі свой шлях, яны пад нашую крыло ідуць, все, мы гэтую краіну абараняем. Я ўпэўнена, каб трошкі Еўропа сваёй, прабачце, дупай пашевеліла, не было б ні Крыму акупаванага, і не было б расстрэльных хлопцаў і дзяўчын на Донбасе, не было б гэтага ўсяго, абассались бы они, разумееце? А тут фрау Меркель, подружка-сяброўка Путлера, хуйла, прабачце, і ўсё. І по факту, Макрон і Меркель, яны зрабілі сваю справу. И Макрон начал по-своему плясать уже. І мне зараз так брыдка глядзець на всю гэтую сітуацыю, разумееце, як яны любяць сказаць, мы выражаем свою там обеспокоенность. Да ідзіце да беса вы со сваёй обеспокоенностью. Пакуль вы беспокоитесь, гинуть хлопцы и девчаты на Донбассе. Обеспокоенные яны. Украина такая сплоченная, как до 2014 года, после 2014 года, никогда не было. Да. Вот никогда кулака такого не было. Но после того, как пришел Зе с его этими, это стало страшно. Начали преследовать патриотов, начали уголовное дело. Это вообще, и главное, что интересно, проголосовало
73% это правильно, это не то, что там накидано голоса, Да, 73%. Это как хитро сделали подход, то есть показали сериал, научили бабушкам, дедушкам, как это, что, ну, как бы, что на самом деле, ну, сериал «Слуга народа», если, может, смотрели. То есть нас фильмом, телевидением зазомбировали дурачков. Я общался еще, ну, когда при Порошенко, я сам голосовал за Порошенко, я общался с многими людьми, с атошниками. Многие из них голосовали за Зеленского. Я их просил, ну не делайте, ну что вы... Атошники голосовали за Зеленского. Сейчас они просто не хотят служить, потому что, ну, они, ну, это беда. С этим клоуном, это у нас про... И мы не знаем, мы говорим, нам не надо даже помощь уже. У нас сильная армия стала, мы сами стали кулаком, то есть мы один за другого. Но то, что сейчас в Киеве происходит, то есть вот это вот аваковская вот это вот выблядь, и вместе... Он может и неплохой, этот Зеленский, но это не его место. Это вообще Абсолютно. Вот это беда, это хуже коронавируса. Я думала, только у нас хуже за коронавирус может быть наш. Луналикий, блин. Не, ну ваш там вообще интересно. Это я ж кажу, это геноцид свого народу, розумієте? У вас хоч ніякі, я розумію, вельми... Вот у вас, я так и говорил, геноцид народа. Это геноцид у чистом Ему выгляде. выгодно это делать. Ему выгодно. И он знает, что никто ему ничего не сделает. Он сам себе, он Северная Корея, сам себе пан. Его, я не знаю, его отстрелить нереально, скинуть нереально, выбрать нереально, переизбрать. Это даже не знаю. Ну, Поэтому я туда и уехал. Змагаємося, бачите, я ось тільки що повернулася з Білорусі, я маю на увазі у рулетці ходила по Білорусі, розмовляла з своїми земляками. І я вам хотіла б сказати, що коли раніше я ходила, і люди не такі ультрапасивні, зараз на фоні коронавіруса, вони такі обурені. Яны такія злыя, яны кажуць, як так можна з намі, як нас не абмежавалі. Нас не развелі, калі мы пачалі размаўляць, я ў тым ліку гэтыя першыя дні сусветнай пандэміі, калі ВОЗ замовіў, што гэта все-таки сусветная пандэмія, што яна не лакальная. І я выходзіла ў эфір у тым ліку, казала, што нас трэба разводзіць, хто можа пайсці на удаленную работу, ідзіце ўжо, вы ўжо павінны удалённа працаваць, не таскайцеся нігдзе. І прыватна на маёй працы 3 тыдні вось так вот сядзелі, патыліцу чухалі, а пераводзіць альбо не пераводзіць. У мяне за гэты час 2 дзяўчыны перахварэлі пнеўманіяй у офісе. Вось мы сидзім адна з адной побач. Ну дык скажыце мне, гэта разумна? А хто павінен быў сказаў, хутка разводзім, хто можа удалённа працаваць з заўтрашняга дня, хто не можа там гэтага зрабіць, там тыя маски ж, тыя халаты, вопратку, все рэшта іншае. Ты што, не ведаў, бляха, прабачце. На той момант уже у Італіі было вядома, што гэта такое. У Іспаніі былі выпадкі вельмі, ну, сполахі такія вельмі моцныя, па некалькі тысячаў захварэўшых за дзень было. Ты што, не ведаў? Ты што, не мог прыпыніць? Ты ж, бляха, дыктатар. Сказаў, усе маски раздаць, апрануць, там бахілы раздаць. Нічога чуць не магу. Дык тут, прабачце, бубенцоў няма. Таму што вы вірус не бачыце, дык і я яго не бачу, значыць яго не існуе. Як беларуска, як я магу да гэтага ставіцца? Калі ў мяне дзеці хварэюць, і гэта афіцыйныя ЗМІ даюць, а ён кажа, у панядзелак усе дзеці павінны ісці вывучацца, яшчэ і ў суботу будуць вучыцца, таму што яны прапусцілі заняткі, і 1 мая яны вучацца. Заўтра ён скажа, усе на парад ідзём, таму што эканоміку Беларусі трэба падтрымаць. У царкве сёння жах, што тварыўся, у нас гэта МПЦ тут пануе, у нас ходзяць. Так, ну, я рахую, што гэта людзі проста адмарожаныя, таму што я сядзела дома. Мне гэтая Пасха, прабачце, мокрая, яна мне не трэба, калі я буду пад крышкай гроба лежаць. І што? Ён як кіраўнік сябе паказаў, ён зараз сябе паказаў на 100%. На 100%. Не адзін, ну, мабыць, што толькі гэтыя бразільскія, таксама, той ёлупень нават звальніў свайго міністра здраваахароны, таму што той сказаў, што трэба карантин объявить. Ну, это еще раз доказывает, что он вообще к людям относится никак. Он их вообще не ценит, вообще никак. Абсолютно. Он свою выгоду ставит в превосходстве выше людей, выше вообще государства. Он вообще людей не ценит, жизни людей. Ну, это и было. И когда пришел, когда министры пропадали, это ж изначально это было. Так.
Это ж Сталин номер 2. Это ж... Я думал, раньше, ну, я жил, когда там вот это все началось, я хвалил быстро в Украину. Ну, надо было. Я чесно, Слухайте, я б красиво... зараз з задоволенням сама виїхала, розумієте? Не глядячи на те, що я в опозиції, я би повернулася сюди у час Х, коли я була би потрібна опозиції. Але у нинішній ситуації я б сама виїхала. Я зараз сміюсь, звертаюсь до своїх сябров українських, кажу, отчините мені межу на один день. Навіть не на день, на кілька годин, мені просто треба уїхати, і все. Розумієте? Ну, жарт жартом, але я у страшенному сні не могла би подумати, що я би їхала у воюючу країну і була б упевнена, що мені там безпечніше знаходиться, чим тут. Ось парадокс життя, розумієте? Здесь дышится свободнее. Здесь... Я вообще, когда приехал, ну, я поразился, что здесь нет таких ровных дорог, здесь нет таких фасадов освещающих, нет таких ровно высаженных елочек и цветочков. Но я здесь могу жить, питаться и растить семью, и как бы... Я здесь живу полноценно, я здесь не оборачиваюсь, не шепчусь на ухо про политику. Я как хочу высказывать, но я человеком здесь я почувствовал. Ну, я вам трошки тут зараз відкрию таємницю, тому що я сама народилась в Тернополі, це західна частина України, я така пробандерівка, як про мене кажуть, у мене український прапор завжди за плечами. Я знаю, що є Україна, і тому я в Білорусі себе поводжу як українка, вільна людина, яка має право казати те, що я хочу. Очень опасно. Я там также себя поводил, потом за это я там... Я ведаю. Але нехай я буду прикладом, я маленькая, такая худенькая, але нехай я буду прикладом того, що можна, що треба. Тому що коли ми будемо сидіти і далі мовчки, нас просто укатають у асфальт усю країну. Нас не продадуть росіянцям, нас просто, видите, у кульочок зберуть так, ось тут була Білорусь, коли ласка, забирайте, ну сміття, конечно, там викиньте куди-небудь там на окраїну собі, будете потім розвлікатися з гэтым. Тому, ну, пакуль я могу робити нешта для своєї країни, абараняць яе незалежнасць, я гэта буду робіць. До останніх хвилини, пакуль ёсць силы. Мало вас там таких правых. Хапає. Очень мало. Я нагадую, революцію робить 2-3% відсотку. Кольки у Києві спочатку Майдану вийшло, нагадайте мені, коли ласка. Понятно, больше 5% не надо, это понятно. Все. Основная масса, да. Все, мені більше нічого не треба, розумієте? А 2% у Білорусі знайдуться. Ну давайте, меняйте, я подъеду. Спробуємо. Все, тримайтесь там. Я вас вельми поважаю, ви для мене родна країна, і я завсюди у Білорусі відстоюю позицію України, тому що тут вельми багато дезінформації, але я завсюди показую своїм прикладом, як я ставлюся до України, розповідаю новини України. І завжди своїм білоруським сябрам кажу, не верьте гэтай піндоскай пропаганде, не верьте гэтай мацкальскай пропаганде, глядзіце широко розчиненими вачима на країну, глядзіце, як яна зменьваецца. Я упэўнена, што у вас все будзе клёва, тому што украінцы гэта вельмі разумная нацыя. Ёй трошки трэба даць яшчэ розуму зверху, разумееце? Каб яны сваё права абіраць, яны рабілі правільна. То бок яны скарысталіся правам разумна, а не вось на хайпе і на приколах. Чтобы высоко всплыть, надо глубоко нырнуть и оттолкнуться. Так. Таму ідзіце ўперад, а мы, як пагоня, вас даганяем і будзем побач з вами заўсёды, кажу, Украіна і Беларусь яны разам. У нас других вариантов нет, только вперед. У нас просто нет вариантов. Так. Нас всех не перебить, но это уже невозможно, нереально. Эта бандеровщина, как они говорят, уже распространилась. Я был в Белоруссии ватником. Нас с детства учили, украинцы это хохлы. Так. Это ничто. Нас в школе учили этому. Я их не уважал. Это мне стыдно сейчас за это. Но это правда, это не я один. Все такие были. Если хохол, мы над ним смеялись, хохол. Мы не считали их как бы, за... Вот так, россиянцы для нас было высшая нация. Вы просто на меня не нарывались. Я коли чую тут у Беларусі хохол, я сношу просто одразу. Я навіть не розмовляю. У мене починає кипіти українська кров, і я така, ах, ти мене хохлухой назвав. Ну все, вам он тебе. Ну все, хорошо. Щиро дякую вам.
До зустрічі. Гарного настрою. Слава Я там Україні. до свидания. Ну, який добрий українець. Кльово, трошки порозмовляли. Так, давайте з вами. Білорусі. Так, хто там написал Беларуси? А, Степан, Беларуси, да, украинская интерпретация Беларуси. Ну что у нас там? Выбрали 73% свои маленьких хло. Ну, щось есть такое. В Україні вибору есть, у нас немає. Так, то как обяка плесень. Як сховати в голову пісок, проблема не зникає. Роблять вигляд, що її немає. Я завсюди кажу, що я не стараюсь сховати голову в пісок, тому що дупа торчить. Ну, можуть бути последствия. А чому так обирають? Свідомість не у всіх. Не всі можуть обирати государство Платона, цікаво. Про демократію, хлократію, монархію. Велике головне своя небезпека, своє життя. Для його люди не існують на Богу. Так, Віка, я тут погоджуюсь абсолютно. Але мені більш у гэтым сэнсе не падабаецца пазіцыя беларусаў. Вось яны ў кухні ціхенька. Украінцы, яны ў гэтым сэнсе, яны не мошкі сядзяць. Яны ж адразу зносяць. То бок, ну, ось вы зараз з намі ходзіце па стрымах, я вас часта вижу у сваіх сяброў, і яны ж да дзвюх не рахуюць проста. Ну, але так, іх таксама там у першыя часы не было багата. І сярод моих знаёмых там, я не могу сказаць, што у першыя часы Майдану там патрыётаў багата было. Не, яны з'явіліся потым, калі яны зразумелі, што ў краіне вельмі небяспечна. І мае сябры паехалі на Майдан з Тернополя, там уже так, ну, гэты рух пайшоў. А зараз я з імі размаўляю, яны кажуць, рабіце. Але наш прыклад вам не падыходзіць, тому што вы павінны свой шлях абраць. Вось так у нас было, у вас мае быць па-іншаму. Але зрабіце высновкі. Абраць или снаси адразу. І правильно, у мене є Олена, вона зараз в чаті, сонечко Заряна, я тебе вітаю. І вона мені каже, не розмовляй з москалями, просто снаси їх одразу. Нема сенсу з ими розмовляти. І я її почула, і я розумію, що з ими нема сенсу розмовляти. Вони нерозумні люди, вони тебе не почують. Зараз йдемо до їх. Я порозмовляла з пригожим українцем, я не буду собі Бердянськ, Запорізька область. У лижах на асфальті. А хто не ведає, я зараз інтерпретую. Стою на асфальті, лижі набути. Ці лижі не їдуть, і я долбанути. Гэта про нашого так казали. Тип. Идем на Россию. Я не буду по Украине больше ходить. Мне приємно стрим, ось, ну, країну закінчувати вельми з такими людьми розумними, пригожими, як яны, ведаеце, покидали вельми добрый настрой. То бок ты идешь и все. А за москалями наоборот, треба подпалить. Как был добрый настрой. Давайте еще хвилиночек 20 и я пойду. О, Устим Акимович Антирашкин, бачу. Хелен, вы Вольнова дивитесь? Конечно, Жека Вольнова, вы что? Мой один из улюбленных блогеров. Я не покидаю ему коментари, тому що мені здається, у його стільки прихильників, що я там, ну, десь просто пропаду його у чаті, але, ну, коментарі не у чаті, я маю на увазі, а під відео, але, ну, Жека Вольнов, ви що, лайкос, зачетний, я молодець. Останній ролик я гляділа його, це був про мовний ролик, ён розповідав, ми потім розсталися, але я вже не пішла за піром, тому що пір так само, він зараз використовує ось гэту базу, і ён троліць москалёў, і мы далей пашлі ў гэтай тэматыкі, то бок мы зараз уже шукаем словы такія, ну, словы, якія трэба перакладаць, і, ну, выкарыстоўваем таксама, я трохі падцягнусь пазней, тому што мне трэба з беларускай мовы таксама іх там падчапіць. Дарэчы, я калі ў інстытуце вывучалася, у мяне вельмі здораўскі быў не настаўнік, выкладач, ён вельмі прыгожа распавядаў пра беларускую мову, і калі ён запрасіў на сябе старонку, інтэрнэт-старонка ў яго існавала, і я завіжала, паглядзела, мне стала цікава, і, мабыць, у той час я пачала цікавіцца ўвогуле беларускай гісторыі, беларускай мовай. Таму нам трэба і да чаго я вяду, ён у нас спрасіў, як перакласці з расіянскай на беларускую мову слова «шуфлядка». І мы, слухайце, такія, ну, вось аўдыторыя сидзіць, 30 чалавек, такі, як шуфлядка перакласці, а як гэта на беларускай будзе? Ну вось расіянцы выкарыстоўваюць слова «шуфлядка». Як перакласці ў беларускую мову? Мы такі, вау, нічога сабе, а як гэта будзе?
Насправді шуфлятка гэта беларускае слова, але яго расіянцы выкарыстоўваюць, тому што гэта, ну, калі перакладаць, гэта адна з полак у тумбе, і, ну, гэта называецца шуфлятка. І ось ён нас такім чынам таксама падчапіў, і мне так цікава стала, і зараз проста трэба пашукаць беларускія словы, каб мы маглі карыстацца такой вось падманкай, што называецца. Сашу Торна я просто абожнюю, я яго ловлю, ён мне пастаянна на званочкі першы стаіць, і калі я зранку прачынаюся, і Саша Торн зрабіў ролік, гэта першае, што я гляджу. Я вельмі паважаю яго працу, я ведаю, што ён прарасійскі, але ён не прарасійскі з боку сваіх думок, з боку сваёй пазіцыі, з боку сваёй палітыкі, і вось гэта адзін з тых, ну, быўшых расіянцаў, да якіх я ставлюся з павагай. Скажем так, то есть у мяне іх там буквально невялічкая колькасць людзей, да якіх я ставлюся добра, і вось Саша Торн, ён адзін з іх, то бок я з задаваленнем яго слухаю, тым больш, што ён украінскую пазіцыю падтрымвае, Крым для яго гэта Украіна, і вайна на Донбасе гэта тое, што зрабіла Расія, то бок, ну, ён такой антиватны, скажем. Вітаю тебе, подруга Джері, вітанечка. Шуфля лопата. Не, шуфлі не зовсім лопата, шуфлі гэта такая полка у тумбе, беларуская інтэрпрэтацыя. У нього дружина одеситка. О, ну тады так. Лана, ведаю, вельмі, ой, прыгожая жанчына. Гэта то, ну, разумееце, гэта той выпадак, калі розум і прыгажосць існуюць у адным чалавеке. Гэта, ну, не заўсёды так існуе, але Лана таксама, мне падабаецца, што яна таксама пачала рабіць свае праекты, і ў гэтым сэнсе малайчынка. У яе атрымваецца, а яны ў дуэце, гэта проста, ну, клёва, просто зачёт лайкос. Привет! Не переключайся, пожалуйста, давай разговариваем. Прывітанне. А вы так і будете две москальскай мовы со мной размаўляць? А я нихуя не могу по-другому. А якой халеры вы тады шлі ў Беларусі? А ты с Украины, да? Не, з Беларусі. Ты с Украины? Я з Беларусі. А чё? С Беларуси? Как дела? У мяне добра, а у вас не вельмі. Вы ж беларускую мову не ведаеце, таму вы тупей за мяне. Не, у нас тоже добрый. Это я знаю, что это такое. Добрый. Ну, вас украинцы уже, напевно, научили, конечно. А вы не с Крыма? Да чё он, я что-то нихуя половины не понял. Я кажу, вы не з Крима випадково, а то некоторые оккупанты яны ставят себе российский стяг, а сами знаходятся на территории Крыма. Тому я Ты зараз... что, вообще? Мы с Москвы. А, москалі? Натуральные? Окей. Ну тогда добре. Ну тогда добре. Москальские оккупанты тогда. Ну что, у вас там в церкву ходили сегодня? Дошки размалеванные целовали, не? А мы не верим в Бога, мы туда не ходим. О, як, вы ж скрипанутые. Кажуть, самая скрипанутая нация у свете. Вы что? Кто ебанутый, а? Слухайте, так не могу. Напевно, буду атрымліваць. Гэта я котоў патаскала перед стрымом. У мяне малая, нешта яна пачала крычаць. Яна, мама, мама. Я яе трохи поносила, она у меня такая лохматая. Яна яшчэ любіць пасидзець у меня на плечиках, і зараз гэтая шерсть, яна паўсюду. Два шарика, вот так. Завольно. Да чаго можа нос чухаць? Ну, я ж кажу, что... О. Мамуля, привет, мама! Гэта сирени. Россиянец натуральный. Трошки диссонансирует. Здрасте. Не хочу с вами разговаривать. Хелена игнор... Не, я ж тільки що тебе привітала. Ну що ти таке кажеш? Як я можу тебе ігнорити? Вітраж майстер. Всім жінкам окремо. Джері Корольчук.
Що ти глядиш? Очі А що? поламаєш. Оленка Зоріна, сонечко, я тебе дуже сильно люблю, я тебе вже привітала. Що, Лебудавець? Здравствуйте. Привітання. Чабрук. І все, я пішов. Спужався мені. Почув білоруську мову і дурбала. Що є таке? Кажуть, ви дурбала. О, Я знайшла його, Івіка, гляди. Оба. Івіка, спеціально для Надежда тебе на знайшла дурбала, називають вас. Оба. Так, Дігля. я ще один дурбала. Слухайте, у Ігор це системно. Не, я нормальный, я не дурбала, я Ні, наоборот. ви ненормальні. Ви росіянець? Я гербалайф. Я бы как А, ну, немає, тут для вас немає сенсу. Ці Єрбалаїв, ці Дурбалаї, усе одно і то ж. Просто росіянець нерозумний. Вас можна буде як музейний експонат потім ставити. Росіянець нерозумний. Все як завсюди. А що ви то у вас сябр такий обдубашений? Я нічого не розумію, що він гальмує ніяк, поглядіть на його. Він на каруселях, мабуть, гойдається. Нет, просто в астрал ушел человек просто. Ну я бачу. У вас гэта нормально, абсолютно. Ви там усю націю в Астралі. Валите, коли ласка, з українського Крима і не дурите голову у Донбасі. Ідіть у Астрал всі разом. А, не забудьте... Да, я бачу, що ви бухі. І не забудьте, коли ласка, розмальовані дошки поцілувати сьогодні. А обов'язково. А, і Кошмаровського свого глядите. Банки заражаються з водою. Допомагає. До побачення. Два дурбала. Так. Дякую, сябровочка моя. Будемо використовувати. А то я не віддала, як їх назвати. О, я ще два дурбалая. Привет. Привітання. А ви два дурбалая, да? Друга, да? Это так переводится? Я не ведаю, як це перекладається. Ні, дурбалай – це, звичайно, з білоруська ленка образа. Ось тільки що придумали і будемо використовувати до росіянців. Справно, як у вас справи там у Білорусі? Мені добре. Лепш за ваші. А у страні як? В Україні все добре. Лепш за ваші, я ж кажу. У меня инвесторы не вымывали 5 миллиардов долларов. Нафта у меня у цене не падает. Блин, у меня паспорта с тобой нет. Справно, вельми справно, але я тоже белорус. А я вам не верю, потому что вы зараз на России, значит, вы не белорусский коллаборант. Ну, что ты, белорус, делаешь на России? Что ты там забыл? На во что ты податки на кулі українцям сплачиваешь? Скажи. Приємно? Учусь я. Учусь я просто. На кого? Я не плачу налоги, я учусь. На кого? Не, вы платите за... Не, вы платите за свое вывучание, не трендите мне здесь. Не, там учиться бескоштовно. Я не плачу за учебу. А, мені здається, ви брешете. Ви що, від росіянців брехні понабиралися? Перше, чому яны вивучають, гэта брахаць. Потім красти, а потім убивати. Яка у вас наступная стадия? Угу. Брахать вы уже научились. Далее что, красти будете? Правильно, институция закончится, взятки почнете брать хабары. В Беларуси много телепатов сидит? Я упевнена, тому що, як показує історія, нічому іншому вони вчитися не можуть і не хочуть. Брахать, красти и убивать. Все, что они умеют. Поглядите. Поглядите. Еще раз, а все люди одинаковые, по-твоему? Ну, я з вами, по-перше, на ти не переходила, а по-другому, мені здається, що росіянці так, усі однакові. А ты амаль стал Ну, ты также русские думаешь, что белорусы все одинаковые. Белорусы? Ну, и белорусы, мабуть, у большинстве своей однаковые. Ментально так, толерантные, разумные. Ну, тогда почему ты не считаешь себя такой, как все? Чому не рахую? Я толерантная, разумная, в чому питання?
Ось зараз А я перед чому- собою чому бачу у толерантність перспективі заключається? росіянця нерозумного, а я білоруска розумна, в чому питання? Що ти колаборант далі будеш Промитай. робити? Красти будеш, будеш працювати в Промитай. Україні, не сплачувати податки. Да. Я как отучусь в России-то, я в Беларусь приеду. Ой, не треба, сидите там на рашці і за колючим дротом, коли ласка. Ви нам тут не потрібні. Так а я домой приеду, я Ви родился не и прожил додому там їдете, 17 ви вже лет. колаборант. Коли б ви хотіли зостатися вдома, ви б вивучались тут і сплачували податки тут і допомагали своїй країні. А ви зараз на Росії. А как ты помогаешь? Я з вами на в ти не стране своей? переходила. Я ще раз кажу. А я перешел. Ну, гэта ваши приватные проблемы. Я ж кажу, тупость и брехня гэта першае, што з чым ты сутыкаешься з расіянцамі, калі пачынаеш размаўляць. Я пару-леткі хожу, бачу. Ёсць з чым параўнаць. Вось толькі што з беларусамі разумнымі размаўляла, з украінцамі разумнымі размаўляла, а трапіла ў Расію і ўсё, я бачу, што тут капец і А на вопросы отвечать, это тоже? А на вопросы не отвечать, это тоже толерантность? Як вы ставіцеся да талерантнасці? Што такое талерантнасць для беларуса? Для белоруса? Ага, яшчэ расіянцы чапаюць і разве это жрут не- на ну, не камеру. для Гэта улюбленая тэма ў іх. Яшчэ голыя сидять и бухают. А разве это... Да, смотри, какой голый сижу. Охуеть. Не, кажу, гэта наступная стадыя. Ну, А что митинг такое для бывает? беларуса толерантность? Распавядзіце мне. Калі вы некалі былі ў Беларусі, Так, а глядзіце, почему што для гэта такое. белоруса... Да похуй, давай без друзей. Не, подожди. Почему для белоруса толерантность? Толерантность это не для всех, что ли? Типа, почему для белоруса? Я Почему? спытала, вы Что- як в з чем Беларусі, заключается што суть для вопроса? вас ёсць толерантнасць? Я зараз кажу конкретно про беларускую толерантнасць. Про іншыя краіны, про украінскі розум і про украінскую свядомасць я буду потым вам распавядаць. Я спытала у вас конкретное пытанне задала, что такое для вас беларуская, як для беларуса толерантнасць? Як вы яе разумееце? Ну, Беларусь ко всем подлизывается. Что Ну, робіць? подлизывается ко всем. Ой, я до вас вельмі добра ставлюся. Вось я Нет. яскравы прыклад таго, як я до вас зараз то, что вы кажете. Подлизывае собака яйки, калі вы ведаеце. А я не собака, нічого такого падабанага не раблю. А что Так, вы, як я коллаборант, тады говорю про робіце там? Беларусь Вы не в ведаеце, что целом. такое толерантность Нет, белорусская? перебивать, кстати, плохо. Перебивать плохо, кстати. Я з вами увогуле не размаўляю, у мяне ідзе монолог, і мне вас слухаць не цікава, тому што я, звычайна, з калабарантамі увогуле не размаўляю, але я вас записываю, і потым у мяне будзе прыклад, каго трэба гасіць, калі вы перасекаеце мяжу, я буду вам распавядаць, што вы павяртаецеся обратно за колючий дрот, зарос крокодилами і сидзіце на рашцы і больш сюды носу свайго не суеце, што не зразумела. Вы мне як чалавек не цікавы, абсалютна. Пасёрбак Просто не потому, забудьте, что там тому значок што России гэта стоит. свінасабакі заўсёды так робяць. Ну, я пайшла, я не цікава. Хто не ставіць падабайку, я балалайку. Точняк. Дякую шчыра. Зараз яшчэ аднаго расіянца, і ўсё, і закончуем сябры, тому што мы і так з вами стрымім, ё-маё, колькі ўжо часоў. Я уже вас не буду трымаць. З 10 гадзіны. 2,5 гадзіны. Але у нас сьогодні був такий історичний трошки екскурс, тому там трошки часу я забрала з рулетки, але ви мені гэта зрозуміла. Просто 10 хвилинок. Ну как гэта закончивать? Димон, ці ти сьогодні працював? Я тебе сьогодні написала, я сьогодні з Аэродромска хотела уже поехать у Разочарованск. Але мяне Юля, яна припиніла і сказала, не, все добре, не едь. Выражение «ё-моё» украдено у китайцев. В оригинале «ё-мэйю» есть или нет. Дякую, щиро буду ведать. Я на все крадуть. Ж росіянці.
Я ж кажу, брахаць, красці і ўбіваць. Усё, чаму іх вучаць дзяржавы. І гэта на ўзроўні скрэпнасці. Калі ласка. Што? Забирай і ідзі, калі ласка. Я хожу по росіянцях, я не хочу, каб ти їх чув. Даєш підпалену дупу. Оленко, зараз спробуй, сонечко. Вау. Сябри, кого я вам зайшов. Капець. Ей, росіянці, я тут. Типичне. А что ты говоришь? Здорово, слухайте. Да как тебя звать? Вы у церкви были сегодня? У церкви были сегодня? Как тебя звать? Кажу, у церкву ходили Да сегодня. раптом мочу пахижу, тетя, возьми петлю. Кажу, у церкву сегодня Что ты, блядь, ходили. пиздишь хуйню? Ну скажите, что ходили. Кого? Что ты болтаешь на... У церкву. Нема на вас Христа, я Познакомились. гляжу. Як ви у церкву не ходили? Ви що, дошки розмальовані не цілували? Не обдималися один з одним? З лыжки одной не ели? Ви що? Не святые, не скрепные. Як ви себе поводите? Сидите только, бухаете голые. У церкву треба йти, обдиматися. Як так? Где ваша Пасха? Где ваши яйки? Я не бачу посвященные. Что? Легче тебе стало, что ты покричала, нахуй. Ты Ничего не внучка чую. Лукашенко или что? Димон. Так. Ну, легче, потому что ты Но покричала. проявите Да? ошметки разума проявите. Давайте, спробуйте. Голова будет болеть или ничего, потом пройде. Ну, напряглися и думаем. Пошла ты в пизду. Ну, напряглися трохи. Да ты на базаре там, нахуй, по плану этим, нахуй. Что я не Ну, чую? Что ты идет там по чапаешь? Я тебя плану. не чую. Был бы мой будущий супруг зараз побач з тобою, я 100% я бы тобі сказав, що ти чапаєш, пукаєш. Неразумний росіянець. Давай, Нормально трухни, кажи, стакан за Степана Андрійовича випив і кажи мені все, що хочеш сказати. Давай. Наступний стакан ти маєш за Степана Андрійовича Бандеру. Давай. Давай за Степана Андрійовича. И нахуй. Я з задоволенням. Ну, нахуй пошла. З задоволенням. Ну, я боюсь тебя. Я з задоволенням. Короче кажучи, Стой. наступний пункт, Какой який нахуй підіймається Україна? за Степана Андрійовича Бандеру. Хлебанули, пошли, вышли на площадь, замовили, что Крым це Україна, кричим слава Україні, героям слава, живе Білорусь, живе вечно. Путин хуйло, Я любим. малая, ты Давай. красивая. Малая, ты красивая. Что? Я тебя не чую. Ты можешь унятно казать, разумно, Как зовут? нормально, альбо там уже зовсім мозок поплыл у вас. Я Так разъела твою... от вашей горелки, что уже все, Как ее ничего звать? нема в голове. Ёбаный, как тебя звать, блядь? Ничего не чую. Заебало. Ничего Твое не имя чую. какое? Слухайте, ви сумні некі, навіть не потролиш вас, не порозмовляєш з вами. Сидите голые, бухаете, ни холера не верите. Мы нормально. Я пойду. Короче кажучи, на площу, стакан за Степана Ти видел, Андрійовича Влад? Бандеру, Крим Україна, слава Україні, героям слава, Путін хуйло. Запам'ятали? Добре, що запам'ятали. Я задоволена. На 2 розумних стало болі. Мабуть. Хоча не впевнена. Ну що, палають, що дупу отримали? Мені здається, усьо, ну сябри, 2,5 години пойдемо відпочивати. Боярка, так, рок-н-рол не чіпайте, коли лакну. Я не чіпала рок-н-рол. Що, ні, я про рок-н-рол нічого не казала. Водка, танці. А, Івіка, я зрозуміла. Гэта яна просто для, ну, прикраси слово, можна сказати так. Вічно п'янючі. Так, Льоша, завжди п'янючі. Я з тобою, сонечко, згодна. Наша Жанна Дарк. Ні, я не Жанна Дарк, тому що, ну, я не скончила не вельми Ліза Добра. Я сподіваюся, що я все ж таки
мабуть, будуча першая леді якая-небудзь, ведаеш, ну, гучыць аптымістычней, што ли, я не ведаю, таму, ну, давай, ну, не Жанна Дарк. Так, друг мамы Владимира Димон, у меня для тебя приватная беседа. Ты ж памятаешь, что мы с тобой домовились? Я сегодня погляжу твой стрим, погляжу, як ты працавал. А то як мне з френдзони пропонувати, так ти тут, розумієш, такой, бойовой. А як? Так усё, одразу, гляди мне. У френдзону ён мяне. Не, ён мяне у френдзону не адправіў. Ён мяне адразу, спачатку ён мяне у Віпзонск. Кажа, ты такая моя дзяўчыначка, у Віпзонску будзеш жыць. Я ўжо там сабе хоромы адстроила, можна сказаць. Ужо там сабе балдахін повесила над ложиком. А ён мне кажа, не, ты ведаеш, ты цяпер запасны аэрадром будзеш жыць у аэрадромске. Вось, абжываюсь. Так што гляди, каб я ў Разачараванск не поехала, Димон, за цябе. Эх, Димон. Все добре. Димон классный. У описании есть на канал друг мамы Владимира, калі ласачка. Подписываемся, падтрымваем майго сябра, цудоўнага, разумнага, з пачуццём гумару, прыгажунчыка, асабліва калі бараду збрыў, дык зовсім такой, хлопец баявой. Малайчына, Димон. Мы яго все вельмі любім, паважаем, так што все добра. Гарных снів хунта. Так, сябар мой, Белукр, напэўна, ён ужо пайшоў, не? Алексей, ты тут? Калі тут, скинь мне, калі ласка, что мы там слухаем сегодня? Каб я телеграм просто не включала... не скидывай, все равно телеграм придется включать. Зараз мы это зробим, все. Пробачьте, я могу почать гальмовать, потому что мне треба посылание взять. Мабуть, я тут погляжу. Не трэба мяне ў прэзідэнты. Па-першае, я не могу стаць прэзідэнтам Беларусі, потому что я народилась ідзе ва Украіне. Я гэтага не скрываю. Там аднаго часу казалі, што можна там неяк падкруціць, падшаманіць, што я тут... Не, я не адмаўляюся ад украінскага паходжання, таму мне гэта просто не цікава. А моя канстытуцыя яна забараняе. То бок ты павінен быць 35 год, павінен нарадзіцца ў Беларусі, быць грамадзяніном Беларусі. То бок, я бы пайшла ў кандыдаты пратэсту, каб я могла. Але адзіны вось гэта, нюанс, што я нарадзілася ва Ўкраіне, я не пайшла ў кандыдаты пратэсту, потому што я была адна з тых, хто падтрымвае пратэст, а так я зараз як актывіст і як адзін з ініцыятыўнай групы просто магу падтрымваць кандыдатаў пратэсту, што я і раблю пра сваю працу. Вось так. Беларускім прэзідэнтам я не магу стаць. Так, Святослав Ліпін. Прабач, калі ласка, просто мы спачатку стрыма аб гэтым гаворылі, а я згубіла і... Так, зараз мы знойдзем Святослав Ліпін. Не размаўляем мовай акупанта. Так не кажучы нікому. Ой, пані Любовь. Дарэчы, сябры, я вам зараз распавяду. Добра, што Любовь Васильевна зашла. Учора вам казала, абавязкова заходзім на стрым «Наша Украіна Русь» і глядзім, сёння быў цудоўны стрым. Але да стрыму пані Любовь, канал пра жыцця, ён у мяне таксама ёсць у апісанні, заходзім, глядзім. Пані Любовь размясціла вельмі цікавае відэа з яе выстаўкі. Яна вышывае вельмі прыгожа іконы, партрэты я бачыла, ёсць партрэт яе сям'і і увогуле, прыватна у маём жыцці, я вам ад сэрца скажу чэсна, я першы раз у сваім жыцці пабачыла вышыты партрэт сям'і. І аўтапартрэт, што самае цікавае. То бок для мяне, у мяне фантазія, яна скончылася звычайна на прыродзе, надвор'і і іконах. А вось сёння вы пашырылі мой погляд на свет, што, можна ж яшчэ, вось такім чынам пра сябе распавесці. Вельмі прыемна, я глядзела, пакінула каментар, таму сябры, заходзім, глядзім, ставім падабайчку, пакідаем каментар, таму што наша пані Любов, гэта чалавек, на якога глядзіш, і ты разумееш, што ў свеце існуе каханне, прыгажосць, спачуццё, і ўсе вось гэтыя сінонімы дабра, якія можна проста выкарыстоўваць, яны ўсе ёй адпавядаюць. Я не ведаю, вы, мабыць, зараз усміхнецеся, але мне здаецца, што вы, па прыродзе сваёй нават трошкі агрэсіўна не можаце быць, то бок зліцца.
ну гэта зовсім не ваше. Таму, пані Любовь, шчыра дзякуй за відэа. Я сёння была здзівована. І вельмі цудоўны стрым, сябры, таксама канал «Наша Украина Русь». Мы сёння там усе былі, і я вам прапаную азнаёміцца, таму што сёння таксама распавядалі пра рэлігію, і сёння ён быў вельмі такой сардэчны і шчыры стрым. Вось, я сёння трошкі падпаліла, а вось пані Любовь і пан Васіль, яны такія. І трошкі і слёзак было, і пасміхаліся, таму, калі ласка, звяртаемся, усе каналы ёсць у апісанні ў мяне, таму падтрымуем як можам, і, звычайна, ёсць на што паглядзець і ў каго браць прымер таго, як... Мне мама сказала, дарэчы, не так даўно, што ты маладзец, ты не апускаешся на нейкі ўзровень да мацюкоў, абраз і рэшты іншага. То бок, мне прыемна ад яе чуць, што я ўсё ж такі не скатываюсь на нейкі такой узровень непрыемны. Таму, пані Любов, шчыра вам дзякуй. Я вам гатова заўсёды казаць, тому што гэта шчырыя словы, пані Любовь. Вы ж ведаеце, мне не трэба перад вамі заіскваць. Вось што думаю, так і кажу, як вы. Як вы, вось што бачу, то і паю. Як ёсць. Падабаецца, не падабаецца. Спрымайце мяне такой, якая я ёсць. Так, Святослав Липень, давайте послухаем, поглядим, что там такое. Не размовляй, слово на мове оккупанта. Трошки подгрузимся, пакуль я буду вам жадать прыемных сноў. Завтра панядзелак, завтра все працуюць, а хто не працуе, той займаецца іншымі добрымі справамі. Я ведаю, што у каранціне ёсць чым займацца, насправді, мне здаецца. Таму я просто не паспяваю ўсяго, але калі б я была на каранціне, я першае бы што зрабіла, гэта пачала: ты ж моя квітачка, ур-ур-ур. Дзякую. Шчыры дзякуй. Зараз пабачым, хто мне такой вельмі такой прыемны ў ноч данат выслаў. Я шчыра вам дзякую. Мы збіраем, як заўсёды. Сёння пан Васіль, дарэчы, мне падабалось, вельмі актыўна данацілі. Шчыра дзякуй, сябры. Мы ўсе працуем на адну скрынічку, то бок і мае, і пані Любовь, і далучаюцца зараз да нас іншыя блогеры Інтэрхунта. Дзіма, ой, мур-мур-мур. Димон, ты ж маё каханне, я тебе зараз буду адпавядаць. Добра, я тебе адпавяду потым донатам на экран. Добра. Гэта ты часціну сямейнага бюджэту зараз на мяне вытраціў, так? Я тебе нагадаю, добра. Не, ну малайчына, таму што ўсё гэта ідзе да медыкаў нашых, але ты ж памятаеш, што мы зарабляем, але мы спачатку трацім твае, а потым кожны свае. Ну, то бок, ты ведаеш, да? Я ж дзяўчына такая разумная, таму, зарабляй, Сонейка, зарабляй, малайчынка. Таму шчыра дзякую, гэта ўсё нашыя праекты, мы на адну скрынічку працуем. Вось ужо і Влад, я ведаю, кіт з Сокеры, він шчыры донат заўсёды робіць. Агульна ад, то бок не на экран, а ён пераводзіць такія вельмі сур'ёзныя сумы. Пані Любовь, яна так, скромненька, таксама не па коштах скромненька, а скромненька як жанчына, яна такая, ой, вы ж пра мяне не кажыце, але мы будзем казаць пра вас, пані Любовь, таму што мы робім усе добрую справу. І няхай людзі глядзяць на нас і разумеюць, што мы ж не алігархі. Не, мы звычайныя людзі, як і ўсе, але ёсць рэчы, якія мы падтрымваем, і мы разумеем, што дапамога, яна вельмі зараз патрэбна. Асабліва зараз, калі людзі вось у такой складанай сітуацыі. Таму шчыра дзякую маім сябрам за тое, што яны грэюць мяне і добрым словам, і добрым паступкам. Шчыра вам дзякую. Все, я вас люблю. Адчыняемся. І ідзем глядзець цудоўную беларускамоўную песню. Сёння, дарэчы, спачатку майго стрыма быў дзідзё. Я не забыла, што я абяцала размясціць пасыланне, таму, сябры, шчыра вам дзякую, што вы ў мяне ёсць. Я вас люблю. Трымайцеся, беражыце сябе, калі ласка. Я вас цалую. І слава Украіне! Жыве Беларусь! Побачимся в скором часе.
путешествие не ходи. Скидай рысё колониальных трантов за вольный край стеной повстань, Литвин. С могутным богом у души свободной жить будем вечно, зрынувший нябыт. Обновим славу батьківщини родной, погони лед Христовой веры щит. Не размовляй на мове оккупантов, перед усім айчину выбирай. Рукой твердою гони коллаборантов и ворогам спочину не давай. Святло Христовой веры души лечить, нас не збентежить сатанинский брех. Духовный меч, пурпурный плащ одвечный, мы переможем вавилонский грех. Орды московское, шаленство на усходе, спынял не раз ударом дужих крыл. Панцирный рыцарь ведомый народе, орел наш черный княжа радивил. Не размовляй на мове оккупантов, у церкви ошуканцев не ногой. Рукою мужною грани коллаборантов за вольный край иди на вечный бой. Наш светлый батька и шел на крыш отважно, и нам землю покинул не для пут. Живи и помни, это вельми важно. Ты рыцарь, господар, свободный тут. Великая Литва, твоя айчина, покутливый, щемливый, вечный край. Живи и помни правду для мужчины, перед усім свободу выбирай. Не размовляй на мове оккупантов, я на подман души и небытье. Скидай рысё колониальных трантов и борони от ворогов життё. Не размовляй на мове оккупантов и в духовном рабстве не ходи. Скидай рысё колониальных трантов за вольный край, где нас разделил.